Вітаю усіх. Так, проверяю гук яшчэ раз. Что все на месте? Так, и гук есть. Цудоўна. Стыкс есть, гук есть. Все, поехали. Вітаю усіх, добрый день. Мы сёння далей працягваем гісторыю стыкса. Стыкс у нас гэта гоблін, які трошки падсеў моцна на кварц. І зараз ад гэтай залежнасці пазбавіцца ніяк не можа. Ну, я нават не збіраецца. Па сутнасці. Наш стыкс гэта, ну, гэта трэцяя ўжо частка ў серыі, і мы пакрысе праходзім. Нават, мне падаецца, не пакрысе ўжо 11 гадзін нагуляна. Вось. Сказаць, што бы мне такога вам распавесці супер цікавага. Сюжэтна пакуль нават не зразумела, куды ўсё ідзе, нават блізка не зразумела, куды ідзе. Так, я магу тут спакойна сядзець і расказваць вам. Так, я магу тут спакойна сядзець і расказваць. Пакуль куды ідзе гісторыя не вельмі зразумела. Падзеі адбываюцца пакрысе, розныя штукі з'яўляюцца, але давайте неяк кампаную тое, што ёсць. Стыкс па сутнасці знаходзіць кавалкі кварца, мае каманду для падарожжаў і глобальна мае канфлікт з інквізіцыяй, які, магчыма, ўжо скончыўся. Складана тут сюжэтам. Вітаю, Рыгана, вітанкі. Мне складанасці з сюжэтам канкрэтна гэтай часткі. Потому что сюжет ідзе, я не ведаю, куды ён ідзе. Я маю толькі зачэпкі, якія, ну, пачынаюць гісторыі, але не маю развязкі аніякай. Так. Пытанне, якое пытанне? Так. Разлаваў там жука. Але ён адзіны ж тут ёсць, так што спакойненька залезем зараз. Усё, спакоюся. Так. Шмат костак. Шмат ресурсаў. Добра, ресурсы пазбіралі? Няхай будзе. Калі Джаспер сказала, што ідзе супраць традыцыі плана барады, бо яна замінае, а ў нашага капітана няма барады, ці значыць гэта, што ў мясцовых дворфаў была толькі барада толькі ў жанчын? Не, там падаецца, было ж гэты самае. А дворфаў не з'яўлялася ў папярэдніх частках, яны, па-моему, былі. Ну так, на кароткі момант. Яны ж там былі амбасадары дворфу, вось гэтае такое. Там яны былі мужчыны з барадамі. Мне проста падаецца, гэтыя двое трохі, ну, такія, як яны, нестандартныя, скажем так. Адзін увогуле вырас сярод піратаў, ну, як это, жыццё сваё жыў сярод піратаў. Забіў поўнасцю на культуру сваю і пайшоў, куды вочы глядзяць. Таму мне падаецца, не, гэта проста, тыпу, парушальнікі традыцый. Вячеславіч, а там, дарэчы, дакладна хлопец? Я іх не вельмі запомніла. Я таксама не вельмі запомніў, я таму, магу памыляцца. Але мне падавалася, што былі. Ну, амбасадары ж там былі, па сюжэце павінны былі быць. Можа быць, і не было. Што я хацеў сказаць так? А раптам гэта былі не мужчыны. Не, ну, ладно, ну, можа быць. Але па галасах, падаецца, мужчыны былі ўсё ж таки. На Грім Фанданга адпраўляецца 100. Дзякуй вялікі. І вітанкі тэнчык. Бот, калі што, ўжо гатовы. Мне ўчора трохі часу было. І я ўжо змяніў бота па тое, каб ён выкідываў гульню ўнізе спіса. Вось, таму зараз проста агучваю гэта. Правіла і як гэта будзе працаваць далей. Мы будзем кожны раз у чацвер, калі будзе перамагаць гульня, то наступным, што будзе абірацца, гэта ўнізе спіса будзе абірацца гульня з найменшай колькасцю пунктаў.
і за якую дакладна не галасавалі больш чым за паўгады, так. Прынцып такі, то бок гульні, якія падзакінуты, гульня, за якую не галасавалі паўгады, лічыцца закінутай, так. Ну, то бок яна просто будзе знікаць са спіса, але не ўсе адразу, то бок, ну, не будзе такого, што мы полностью ўсе прыбіраем, і больш за тое, калі вы жадаеце пакінуць гэтую гульню, калі галасаванне яна трапіць на выкідванне у чацвер, у чаце будзе колькі я паставіў, на 5 хвілін будзе з'яўляцца галасаванне, якое будзе прапанаваць вярнуць гэтую гульню назад у спіс, то бок гэты працэс можна яшчэ разгарнуць. Патрэбна будзе толькі вашае галасаванне будзе за і супраць, тыпу пакінуць гульню альбо выкінуць гульню. Калі вы пажадаеце выкінуць гульню, калі жадаючых пакінуць гульню будзе мінімум 3, то яна хутчэй за ўсё застанецца. Але калі жадаючых яе выкінуць будзе больш за тых, хто жадае пакінуць, то яна будзе ўсё ж такі выкінута. Ну, вось прыкладна такая вось логіка. Я думаю, што калі скарыстацца, яно прям супервідавочна будзе. Просто з'явіцца ваша мэта будзе толькі абіраць галасаванне, тыпу абіраць жадаю пакінуць, не жадаю гульню пакінуць, і ўсё. Гэта адзіная будзе спроба выкінуць гульню. Калі яна не пройдзе, то наступны тыдзень яшчэ пытанне, я, можа быць, дадам, каб гэтая гульня была абаронена ад выкідвання на пэўны час. Вось. Альбо, там ёсць варыянт, карацей, яшчэ, што зраблю. Вось, на Divinity Original Sin 2 адпраўляецца 5000. Дзякуй вялікі. Так, цяпер я падазраю, што капітану можа быць дварфійкай. Чаму бы не? Правильно? Так, у мяне ёсць, давайте-ка яшчэ раз, компасам. Мне ёсць 2, і мне падаецца, яны ўсе ў адным напрамку. Seedgate. А там толькі адное месца, так? Просто ёсць яшчэ, ведаеце, якая цікавая штука? Там ёсць каля вадаспаду, мне сакрэтачку патрэбна пашукаць. Ладно, давайте пойдзем, куды пойдзем. Можа, я просто так пераймаюся бессэнсоўна. Так. Чакайце-ка, але гэта лагер оркаў. Танкі. Не жадаеш паразмаўляць? Не жадае. Это лагер оркаў, і тут прям оркі, так? А там яны потым пазней з'яўляюцца. О, шаман. І шаман не жадае з намі размаўляць. Ну і ладно. Забіраем у яго рэчы. Гэта падатак на тое, што за намі не жадаюць размаўляць. Я не краду, гэта падатак на неразмову. Ботам паглядзець. Такой каманды няма. Ну, трэба трэба глядзець, але, я бы сказаў, што навошта тады такое? Тыпу, гэта гульня, пра якую забыліся. І вам усё роўна будзе прапанаваны варыянт яе пакінуць. Ось. Плюс, я думаю, што калі не знойдзецца, я думаю, дадаць, пакуль такога няма, таму што вы за ўсе гэтыя гульні ўнізе спіса не прагаласуеце. Я ўчора паганяў гэтую каманду на апошнія, 10 гульні, якія выкідваюцца. Вы гэта самае, мала хто прагаласуе, але нават калі прагаласую, камон, там гульні, якія закінуты ўжо больш за 400 дзён. Будзе паказвацца, як даўно галасавалі апошні раз за гэтую гульню, і там хапае гульні за 300 дзён, апошні раз галасавалі там за 400 дзён, то бок такое. Это не нейкая плотная. Але думаю, калі нават не знойдзецца ўвогуле такіх гулень, то мы пачнем ужо выкідваць гульні, якія менш за паўгады. То бок яны ўжо будуць падстаўляцца проста з найменшай колькасцю пунктаў. Ось. Зноў жа, гэта будзе прапанавацца пакінуць усё тое ж самае, правілы застаюцца як бы тыя ж. Ось. Так. Мы ж учора з оркамі размаўлялі. Мы з адным з оркам паразмаўлялі, але ён сказаў, тыпу, ідзі адсюль. Вось што он нам сказаў. Вось яна карысная размова. Вось той орк. Вось гэта вось. Дарэчы, на версе можна нешта яшчэ зчапіцца. Вось. Размова са сваім народам у першы раз за усе часткі, акрамя першай,
гэтага самага. Акрамя спін-оффа, увогуле, як бы, атрымліваецца ўжо спін-оффа of Orcs and Men, першая размова, кранальная размова з сваім народам, акрамя вось адзінокай шаманкі, якая была, якая зараз у нас на караблі, атрымліваецца такая прыкладная «Ачапіся», і мы такія «Окей». На конте недастаткова рэплік. Я лічу, што проста не прапрацавана гэта. Ну, тыпу, гэта прям дзіўна, такі важны момант. Для серыі нават. І тое, каб штосьці там. Потом мы будзем выкідваць гульні, за якія ніхто не галасаваў апошнія 24 гадзіны. Не, ну такое малаверагодна. Ну, тыпу, там сур'ёзна, я калі пратыркаў, я такі гляджу, і рэальна, ну, я зразумеў памер таго, наколькі у нас хапае гульні, якія не прасоўваюцца абсалютна. Ну, то бок яны вісяць там і ўсё. Так што паўгады гэта сур'ёзны срок, я думаю, і шкада тых пунктаў, якія ёсць, але зноў жа, нічога вам не патрабуецца, гульня будзе прапанавацца на выкідванне, калі будзе дастаткова людзей, якія ждаюць яе пакінуць у спісе па любой нагодзе, то я бы ёй нават такой нагаласаванай гульне, за якую пажадалі пакінуць, якая трагедыя на фоне, а? Вось, я бы такой гульне выдаваў браню на пэўны час, то бок, ну, тыпу, не ведаю, тыпу, закінуў на яе 0, ну, я, карацей, нейкую браню на пэўны час, каб яна тыдзень там не лічылася не закінутай. Там, ну, не тыдзень, а, напрыклад, там, месяц яшчэ. Бліжэйшы месяц яе не выкідвалі, і потым яна зноў трапляла ў гэта жа поле. Окно Авертона? А можно мне потлумачить, что это такое? Я не ведаю, что это такое. Так, мне падаецца, мы з гэтага боку ўсё абшукалі. Каб вы разумелі, гэта, па сутнасці, мы гіганцкае дрэва ў цэнтры. Вау, дарэчы, я не аглядаў яго. І там вось вёска, ну, вось, трагедыю кота. Прям трагедыя. Вось, вёска оркаў, і зараз мы на яго ўскрайку. Якую акупавалі людзі, каб вы разумелі. Гэта прям відавочна. Там бачна праляцелі стрэлы, забітыя оркі ёсць. Я не бачу забітых оркаў, але дакладна гэта людская зброя. І вось там чалавека бачна і балісту. Так, па сутнасці, вёска ўжо забрана ў оркаў зусім. Don't try this stuff at home, kids. Ooh. Так, добренько. Я зараз просто ацэньваю, што у нас тут ёсць увогуле. А там скарот ёсць, вось тут месца, і компас яго мне. Так, добра. Месца для дырыжабляў ёсць. Кварц адзін тут, 86 метраў, ён павінен быць прямо ў гэтым дрэве. Другі кварц, магчыма, не тут, а далей. Так што бярем той, хто які бліжэй. Вітаю, Мегапазерскі, вітаю, Лекса, вітанечкі ўсім. А пачакай, першай у спісе будзе гульня, за якую даўжэй за ўсё не галасавалі, незалежна ад колькасці тайсаў. Першай у спісе будзе гульня, якой будзе, за якую, якой менш за ўсё пунктаў і за якую не галасавалі больш за паўгады. Вось такое правіла. То бок, па сутнасці, я скажу першая, якая, ну, учора я эксперыментаваў, і першая, якая вылетала, гэта Half-Life. Другая, гэта была Persona 4 Golden. Вось я вам дзве гульні са спіса, які я запомніў, таму што яны першыя ў мяне вылеталі кожны раз, калі я, ну, тэставаў. Астатнія я не вельмі запомніў, але там, ну, тыпу, і там на адну было нешта 370 дзён, на другую 400 дзён не галасавалі. Пры гэтым той жа Half-Life, справа ў тым, што мы прайшлі так-то Half-Life. Ён быў стрым, ну, капны стрым па Half-Life, ўжо пройдзены, мы прайшлі цалкам першы Half-Life. Так што не тое, каб яна насамрэч актуальна ўжо нават у спісе. Мы гулялі ў Half-Life, так. Не, толькі мы гулялі гэта самае, а мы ў другой Half-Life гулялі. А першы Half-Life мы прайшлі каапным стрымом. Так што, ну, гэта
Я кажу, там не той, каб ёсць вялікі сэнс у канкрэтна тым, што яна зараз у спісе ёсць, таму яе канкрэтна не шкада. Ну, вось канкрэтна з ёю як бы ўсё нармальна. Калі вам вельмі хочацца яе пакінуць, то альбо закідвайце на яе дайсаў, альбо прагаласуйце за яе заўтра, каб я яе не выкінула. Вы можете прагаласаваць гэта бясплатна, пакуль я яшчэ дапрацоўваю гэтую сістэму. Частка будзе мануальная, я там буду руками дадаваць гульню ў спіс, калі вы за яе ўсё ж таки вырашыце яе вярнуць. Вось, я буду яшчэ эксперыментаваць з гэтым, з працэсам увогуле ўсім. А я магу яго? Не. Мне патрэбна гэтых ахвяр гэтых ахоўнікаў гэтых забіць. Глядзіце, якая цікавая штука. Бачыце такое чела? Так. Кантроль розуму. Тум-туру-ту-тум-пум. Я пайду сюды і знайду сабе больш удалае месца і ўпаду. Мінус ахоўнік. Мінус другі ахоўнік. Ахвяр зеленой халеры. Так. Отправляется так само за своим сябром. Там нечто міргае. Добра. Дзе там яшчэ ахоўнікі? Мне патрэбна пазбавіцца яшчэ ад 3. Жучкі таксама лічацца? Я павінен жучкоў забіць? Мне просто не. Вось, яно знікае, калі я так раблю. То бок зверху дзесьці. Мне ўсё ж таки ад людзей канкрэтна трэба пазбаўляцца. Альбо ўнізе там. Так, і зараз гэтая падказка знікла. Не знікла, вось яна. Вось там ахоўнік. І там яшчэ 2. Слухай, ты, чел, не ходзіш увогуле? Нават нікуды не ходзіш? Блин, гэта дрэнна. А я магу яму розум кантраляваць? Просто калі кантраляваць розум, то я павінен быць у нейкім бяспечным месцы. Бо інакш мяне заб'е. Так, оп. Розум кантралюецца цудоўна. Ідзем. Ён просто поўнасцю ў латах, я яму нічога зрабіць не магу. Оп. Мінус чел поўнасцю ў латах. Пачакайце-ка, ён усё яшчэ лічыцца 2 з 5. Я лішні, гэта не той быў. Блин, а дзе тады яны лічацца? Трошки вось гэта незразумела, што лакацыя цудоўна пабудаваная, а вось дзе мне можна, а дзе нельга, ну, што ад мяне патрабуецца, не зусім зразумела. То бок, ну, вось ён упаў, так? Але ён лічба не змянілася. Усё яшчэ 2 з 5. Just what I need. Ну, то бок атрымліваецца вось гэтыя 2. А дзе апошні тады? Ладно, давайте ад гэтага цела пазбавімся. А пераможца на Міо знайшоўся. Вось, дзякую вялікі, што нагадала. На Міо насамрэч пераможцы нечуйна. Ілля Гродна не адказвае ў паведамленнях у прываце на твічы. Таму, калі ён усё яшчэ да канца сённяшняга дня ён не... яны ідуць сюды. Калі да канца сённяшняга дня, якой ўсё яшчэ не будзе адказу, яны перадумалі ісці сюды. А размоў-то было. Вось, калі до конца, я ўсё не магу фразу расказаць. Калі до конца сённяшняга дня ён не з'явіцца, то мы ў пятніцу будзем праводзіць, калі будзем круціць рулетку, будзем праводзіць дадатковы розыгрыш, так? Калі што, тыя людзі, якія ўжо запісаліся, яны ўжо запісаныя, так? Я толькі выкінуў Ілля Гродна. Тыя, хто жадае яшчэ далучыцца да розыгрыша, могуць увесці клічнік ключ альбо клічнік кій у каманду ў чаце і атрымаць магчымасць выйграць ключик на Mio Memories in Orbit. Цудоўны платформер. Вось. Так што, ну, вось такі расклад. Ну, просто пакуль не чуйно, там паглядзім. Так, бачыце, гэта чел? Міў. Другі чел.
І там ахоўнік здаравенны застаўся. Інквізітар, якога кантраляваць нельга. Ну, дарэчы, сюды можна зайсці. Пад столом внизу важная штука. І ён ходзіць яблычкі і есці, так? Час ад часу. Зараз мы яму дапаможам. Трошкі прыправы дададзім. Альбо ты не... Ты дзе? А чаму ты пайшоў далей? Просто мне падаецца, ну, гэта павінен быць ён, які нам апошні патрэбны. Я спадзяюся, ён за яблыкам ходзіць. Не хапае мапы з меткамі. Мапа як бы ёсць, але толькі на кропках захавання, і там як бы нармальна, так? А вось меткі, ну, нейкія сваі, можа быць, расстаўляць хаця бы. Хаця я не ведаю. Ну, тыпу, нават мне складана арыентавацца з такой, як пабудаванай мапай, альбо мне складана з зонамі. Тыпу, дзе зона пачынаецца, дзе зона заканчваецца. Вось зараз, напрыклад, я пайшоў наверх, і мне паказвала зверху зачысціце зону. Я забіў там чалавека, зона, ну, лічыльнік зоны не змяніўся, то бок я лішняга чалавека забіў, якога я не хацеў, ну, тыпу, калі б не было неабходнасці забіваць, я б не забіваў. Я магу толькі знішчыць гэты труп. Добра. Але мне ўсё, і гэта хуткае перасоўванне я дадаў сабе ўжо. Мне не патрэбна нічога рабіць. Так. А дзе там наверх залезці? Нагамі залезці, карацей. Так. Вось, дарэчы, Legend of Kimori. Хто прапусціў, я не гуляў, але каму цікава, гульня пра каней. Типу, на конях катацца, прям падаецца нейкі прям падрабязны. Не той, каб сімулятор, такая, як фэнтэзі-сімулятор, што ли, падрабязны. Мне падаецца, кагосьці можа зацікавіць. Стык занадта непісьменны, каб крыжыкі на мапе маляваць, нават калі магічныя. Не, стык нармальна, ён адукаваны. Ён насамрэч, мне падаецца, прям адукаванне чым больш. Хаця не, дарэчы, вось дзіўна, ён чытае ён не з вялікім задавальненнем. Так што гэтага ён невялікі фанат, але разбіраецца ў штуках. Ён, ведаеце, ён не па-кніжнаму разумны, а па-вулічнаму разумны. А вось і кварц, дарэчы. Так, тут ахова плюс-мінус нормально, так? Зараз разберемся з кварцом. Так, 3 ахоўніка глядзяць. Там ёсць мяшочак, які можам забраць. Я бачу там наверсе нешта падобнае на рычаг, то бок тэарэтычна я павінен забрацца вось на тую платформу. Можа быць простую вяроўку, якую я бачу зараз вось наперадзе. І скінуць, спусціць вяроўку ўніз. Ну, не вяроўку, а кварц уніз. І там унізе мы ўжо можам скрасці яго. Прыкладна такі расклад. Яны тут бойкі гоблінаў робяць, дарэчы. Там унізе шмат палонных гоблінаў. Ну, як палонных. Ну, карацей, захопленых, я не ведаю. Дарэчы, што цікава, вось. 3 чалавека просто назіраюць у адзін бок. О, я тут стул быў. Ладно, забівай. Я уже не буду змагацца з гэтым. Давай. Да давай, забей. У гэтага чала не атрымалася. Не ведаю, за што яму плаціць тут. Я не заўважыў, што у меня там стул стаіць літаральна пад тым месцам, дзе я збіраюся прызямляцца. Так. Асцярожна. Асцярожна. Не зачапляе нічога. Оп. Гэта мы таксама забралі. Я спадзяюся, яны не пачнуць хадзіць раптоўна, так? Бо могуць. Я магу зачапіць нейкі триггер, які прымусіць іх ажывіцца.
Я так розумію, просто, наколькі я зуважив, шиї, ну, не лемки, як звичайно, а, блін, ну, короче, ви зрозуміли, звичайний розум унутры гулень, ён тут, короче, включаецца ў залежнасці ад лакацыі. О, у іх ахоўнік орк ёсць. Ён уключаецца ў залежнасці ад таго, ці знаходзішся ты на лакацыі. То бок, па сутнасці, ты чапляеш трыгер, і ахоўнікі пачынаюць хадзіць. Калі ты трыгер не зачапіў, то яны стаяць на месцы і будуць бясконца стаяць на гэтым месцы, пакуль не стомяцца. Так, ну і вось. Рычаг? It won't budge. Ага, I need a lever. мне патрэбны рычаг для гэтага. Find one now. Добра. Знайсці рычаг на гэтую справу. А дзе можна было бы яго знайсці? Цікава. Іх звычайная сістэма аховы, яны, карацей, крадуць рычагі і хаваюць іх у іншых месцах. Ну, добра, што я ведаю, як, што сюды можна трапіць хоць. Віншую са стрыкам, вырвай геймінг вітанчыкі. Менавіта ў рэлефу завіслі ўзнагароды, ў іншых чатах нармальна. Якая ж крывая апка ў тыча. Ну, я не ведаю, як бы, я ж на гэта зусім ніяк не ўплываю. Віч нешта нарабіў. Зноў. Блін, можа быць, яны дзесьці на версіі. Хрен яго ведае. Вось зараз у мяне няма ніякай падказкі. Абшукаю всю тэрыторыю, і зараз я згодны. Мы ў позняй частцы гульні, так, і мы на асноўным квесце. Кварц мне паказалі адразу, сістэму з рычагамі звычайную нам ужо паказалі, па тыпу, ідзі, ды шукай гэты свой рычаг і разбірайся. На кампутары таксама. Нічога сабе, гэта ў мяне ўзнагародкі пазавеслі? З халеры. Дык не, накруціў, а што я накруціў-то? Што я накруціць-то мог? У мяне ніякага кантролю над тым, як вы атрымліваеце ўзнагароды. Абсалютна 0 кантролю над гэтым. Дзе можа быць рычаг? Калі б я быў рычагом, дзе б я быў? Чат. Гэта дапамагала дагэтуль, гэта павінна дапамагчы і зараз. Так. Я не ведаю. Я прям не ведаю. Оглядаем рознае. Так. Там на столе у тебя нічога няма? Нічога няма. Добра. Шукаем іншае месца. Я просто уяўляю сабе месца для рычага дзесьці, дзе будзе сядзець нейкі там капітан, напрыклад, альбо нешта ахоўнік нейкі моцны, круты. Я не здзіўлюся, конечно, калі яны рычаг это запихнуць дзе-небудзь у самым нізе і сярод гоблінаў. Это я таксама не здзіўлюся, таму што логіка час-часу тут быццам бы рэальна не хапае нейкага чала, які бы за лорам просто сачыў, альбо за ўвогуле тыпу пруфрідинг як бы для гульні зрабіў, тыпу гэта мае сэнс увогуле ці не, альбо плейтэст. Блін, трэба было ўдзельнічаць у плейтэсце. Я бы ім усё выказаў. На The Lost Vikings адпраўляецца 100. Дзякуй вялікі, Вячеславіч. Зламаў Twitch, ну, гэта нават яшчэ без кубікаў. Так. Ну, гэта ахоўнік. Добра, ён стаіць тут. Дзе ты можаш быць? Ну, реально, я просто не здзіўлюся, што ён будзе дзе-небудзь. А, гэта хто? Гэта орк? Там зверху. Дальше там бачу щось. Што гэта у нас? О, дзякуй вялікі, Байтруш, за подписку за Prime. Дзякуй вялікі. Так. Калі б ты быў рычагом, ты быў бы ў крылатай думцы нейкага грэка. Усё зразумеў. Я адразу не зразумеў, потым як зразумеў. І там нешта пра перагортванне ўсяго на свеце, так? Вось прыкладна каля сусвета і каля перагортвання. Блин, вось цэнтральная частка. Давайте вось просто візуальна так ацэнім. У нас ёсць ахоўная вось там вось злева фортыфікацыя цэнтральная, і там справа нейкая закрытая. Так? Патрэбна 3 дамы праверыць. Так. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Мы дабілі гол па сапкам. Адвісла, вось, Байтруш выратаваў, карацей.
З'явився і вирятував. Так. Давайте тоді у центральну гэту частку. I'll check it out. Ідіть, проверяйте. Блін. Here, a goblin. A goblin. What's this? What the? Here, a goblin. Someone's here. Stay sharp. Must still be around. Так. Нехай ходять, шукають. Тому що, як я вже казав, самий ефективний спосіб огляду території – це бігом. Ну, типу, ти просто прибігаєш всю локацію, проверяєш усі місця і потім шукаєш уже, як у гэта можна тихо трапіць, калі гэта немагчыма было зрабіць тихо. Ну, типу, калі ти помер у працэсе твоей разведки боем. До речі, калі б быў бы клон, я бы гэта клоном просто рабіў. Я бы адпраўляў клоном, бег бы у наглую і паміраў бы, а потым прыбягаў бы з тыксам і правяраў бы рэальна. Вось так вось я бы рабіў. Я нават не ведаю. Добра, рычага тут няма. Але што сабраць ёсць? Давайте пазбіраем, што можам. Так, там шкляночка са здароўем, якая не вельмі патрэбна. Можна працягнуць далей ісці. Падымемся яшчэ вышэй. І гэта мы поўнасцю тады праверылі левы будынак. Калі з левым будынкам скончылі, то пойдзем глядзець цэнтральны будынак. І вось так, метадычна, будынак за будынкам. Так. Я магу наверх неяк? На прыступкі туды. Оп. Не тое, што я жадаю. Нічок сабе, што пачалося? Што пачалося? Хайп-трейн проляцеў. Так. Чел гэты... Я могу зачапіць яго выпадкова, калі буду правяраць. Да блин. Ды... Ладно. Можа забіць просто. Таму што не вельмі атрымліваецца за... What was that? There. Thought there was something. Так. Добра, хрен з ім, не будзем. Я хацеў наверх забрацца, там незручна. Да. Can one of you check this? Так, вось гэта. А, наверсе тут. А, дымаход, дарэчы, і не працуе. Цікава, цікава. Бачыце, там вось дымаход. Так. Ці магу я... Блин, ну, конечно, самое файное было бы гэта зачапіцца просто где-нибудь. Альбо просто праз низ прайсці. Блин, у меня есть такое адчуванне, што гэта канкрэтна і будзе той пакой, які мне патрэбна. Давайте абыдзем. Я прям упэўнены ў тым, што гэта ён будзе. Так. Яшчэ наверх можна залезці. І наверсе ёсць нейкая хрэнька. Оп. Усё, забраліся максімальна наверх. І зараз зверху ўніз будзем правяраць. Ну, мы насамрэч клон. Так, але ж... Мне вельмі шкада, што прыбралі такую фішку серыі. Тыпу, кантраляваныя клоны, гэта было прям моц. Ты рознае мог імі рабіць, ты ствараў сабе невялічкі атрад гоблінаў. Ну як, ты мог пасадзіць аднаго гобліна напрамую кіраваць, і некаторых ты мог пасадзіць у розныя пасткі, напрыклад. І ты раскідаў клонаў, і імі робіш розныя камбінацыі, калі жадаеш рабіць гэтак. І ты не абавязан, што мне яшчэ падабаецца, то бок калі ты не накіраваны забіваць, то ты, у прынцыпе, можаш не карыстаць іх. Просто калі гульня якраз такі пра забойства, я мог бы ўпершыню пачаць карыстацца гэтым арсеналам, які там быў. Які я так і не карыстаў. Трошки шкада. Ну, карацей, тут таксама на гэтым паверсе нічога няма, але я магу у дымаход гэты зваліцца і пралезці. Оп. Полезлі ўніз.
Калі што вырвае геймінг, я ўжо некалькі разоў казаў. Я хутка тайм-ауту пачну на цябе кідаць. Рабі так, каб гэта было можна глядзець у Беларусі. Так, каб чат можна было пабачыць у Беларусі і каб табе праз плечо ніхто нічога не сказаў, добра? Я ўжо папярэджваў і гэта рабіў 3 разы. Это, ну, далей можа быць... Блин, мяне амаль заўважылі. Далей можа быць больш жорстка, просто буду меры нейкія прымяняць. Таму што, ну, не ок, уже не ок. Ты быццам бы мяне не чуеш. Так. Альтерс мне не хапіла. Ну, не, Альтерс як бы поўнасцю на гэтым пабудавана, а вось у Стыкса я гэта ніколі не карыстаў, хаця і была здольнасць. Просто ў Стыксе дагэтуль яно патрабавала, ну, як бы можна было гуляць пра стэлс поўнасцю. І стэлс было выключна пра стэлс гуляць. Было цікава. Ён жа не запусціць газ вось сюды. Яны запускалі газ дагэтуль у розныя тоннелі. Давайте зараз просто пасочым. Таму што вось гэтыя штукі, я поўнай бяспецы тут. Мяне могуць спакойна сядзець, і яны нічога мне не зробяць у такіх туннельчыках. Таму што у іх няма інструментаў, што рабіць з гэтым. Ну, згадванне ў Беларусі. Я кажу, каб гэта было бяспечна глядзець у Беларусі. А ты ведаеш, як гэта ў Беларусі працуе? Так. Ну, чат. Я не ведаю. Ідзем далей. Я нешта на гэтым паверсе таксама нічога не бачу. Мы неяк праверылі ў розных месцах, але тут таксама атрымліваецца 0. Просто 0. Гэта я вярнуўся ў лев... Моя праблема ў тым, што я ў левым будынку зноў. Блин, трэба выбірацца. Лезем у комін назад наверх і ідзем у цэнтральны будынак, правяраем далей цэнтральны будынак. Жопоголь, блин, контент попер. Блин, Мне трошки сумую гэта, ну, як бы, калі яно, ну, тыпу, ты не заўсёды... Я і так ужо крові папіла мне тое, што я шукаў гэты самы па дадатковых квестах. Так, а зараз я па асноўнаму квесту раблю тое, што не спадабалася ў дадатковых квестах. Ну і ладно, калі гэта было бы мала, але гэтага шмат, насамрэч, больш, чым патрэбна. Пачакайце-ка, як ён заўважыў, калі ён спаў? Становимся небачнымі і чакаем. Выпіваю один бурштын і раблю яшчэ один. Нават 2. Што ён спаў? Як ён прачнуўся-то? Чел, што за лухта? Альбо ён прачнуўся... Зараз, я хутчэй за ўсё зачапіў триггер проста. І ён прачнуўся таго, што я зачапіў триггер і пайшоў правяраць усё навокал. Вось і ўсё, вось уся яна логіка, вось так яна спрацавала. Так, там ахоўнік спіць. Гэты ахоўнік не спіць. Нешта там працуе. Добра, заходзім. Ты нікуды не ходзіш, не? Чел. Я спадзяюся, ён хоць трошки патрулюе.
Але ж яны спяць, хоць бегай навокал. Так, вось гэта трошкі здзівіла. Але я ўпэўнена, што ён проста спрацаваў яго триггер, што я прыйшоў. Я ўжо казаў, што тыпу ёсць такая хрень, што яно не ўся гульня, не ўсе ахоўнікі ходзяць і актыўна патрулююць, так? Частка з іх яны пачынаюць актывавацца толькі тады, калі ты заходзіш у пакой. Ну гэтага прыйдзецца ён увесь пакой бачыць, каб ён просто не перашкаджаў. І таму што гульня гэта ніяк не падтрымлівае маё стелс-праходжанне, то ўжо ладно, хрен з ім пазбаўлюся. Ты пойдзеш у куфар. Так, ну і ўнізе таксама нічога няма, я там ужо прабягаўся. Коротка. Добра, ідзем у правы будынак, які я там бачыў, так? Зноў жа. Тут можа нічога і не быць. Я правяраю просто таму, што гэта лагічнае месца. Гэта я правяраю лагічнае месца, у якіх можа быць. Якіх можа быць гэты рычаг. Я шукаў, таму што гэтыя будынкі выглядаюць як моцныя такія фортыфікацыі людзей, так? І ў гэтых фортыфікацыях людзей, па ідэі, павінна быць рычаг, які належыць людзям. Правильно? Таму што ім патрэбна неяк спускаць, падымаць кварц, так? То бок я карыстаюся логікай зараз. Што не заўсёды працуе. Зноў жа, мне падаецца праблема геймдызайна. Трэцяга стыкса. Дагэтуль яны падказкамі гэта вырашалі па-рознаму, а вось... Так, падаецца. Мне, што мне падказвае, няма ні халеры тут. І гэта выключна, тыпу, усё неправда. Я праблему сабе сам... Я сам сабе прыдумаў логіку, і гульня такая, не, я просто па-свойму буду рабіць. А ты выкладываешь записи стримов по стыксу на YouTube? Так. Усё выкладывается. Прям усё. По-моему, я только пару стримов не выклал на YouTube. И то я там выключно, по-моему, один стрим по перакладе, калі дыскалізм займаўся, а потым я пачаў іх дадаваць. Я типу, один там два не выкінуў, тому что, ну, типу, а што цікавага там глядзець? Не, людзі глядзяць. Нормально. Такая ось хрень цікавая. Нечаканая. Так, блин, неудало охотник стал. Лепший контент. Ну-ка. Дзякуй за кліп. Зараз я погляджу. А, блин, я не там гляджу. Тут я не пачую. Дай-ка, я падаецца зразумеў, што там. Это стык слазіць по трубе. Я могу 10-гадзінную версію хоць так зараз зрабіць. Типу, я буду сидіць і красиво вверх-вниз просто по гэтай трубе лазать. Дзе яно? Блин, яно так працуе, не вельмі зручна, шчыра. Дашборд кліпаў мне не падабаецца у Твічы. Чаму яно без гука, альбо мне падаецца? Конечно, не так. Ну, блин, карацей і так. Давай я дадам кліп. Блин, тут я гэта ўсё... Мне падаецца, я ж пераглядаў усе кліпы. Я просто, можа, не адзначыў некаторых з кліпаў, можа, я пераправеру пасля стрима. Там ёсць пара кліпаў, якія, мне падаецца, я глядзеў, але чамусьці я іх не зафічарыў, не адправіў на гэта самае, на старонку. Не падабаецца мне, не до конца мне падабаецца гэты інтэрфейс там з кліпамі. Ён як бы ок, але не ок. Так, добренько. Рычага няма пакуль, нідзе. Тады ідзем нелагічна. Там наверсе, на самом версе дзесьці, падаецца, знаходзіцца орк. Вось тут орк. І яшчэ падаецца дзесьці вышэй там штосьці, нейкая абсолютна канструкцыя, якая ўжо не чалавечая. Вось орк. Так. Шаман атрымліваецца. Оп. Это мы скрали эмблемочку.
Вось, і моя ідэя праверыць самы-самы верх, на якім, хутчэй за ўсё, гэта не мае проста ніякага сэнсу, але мы ўжо сутыкаліся з нелагічнасцямі ў пабудаванні сусвета. Таму ідзем сюды. Оп, амаль спаліліся. Ёсць. Гэтыя чэлы. Гэтыя чэлы вось тут. І мы спрабуем вось сюды прайсці. Гэта ўсё яшчэ чалавечая пабудова, але ў той жа момант тут ніводнага чалавека няма. І я не здзіўлюся, калі тут раптоўна будзе ляжаць рычаг, просто так. Ніхто яго ахоўваць не будзе, нікога навокал не будзе, мы проста знайшлі рычаг, не? Альтэрнатыва ісці не ўверх, а ўніз ужо. Дарэчы, мне ўсё больш і больш падаецца, што ісці ўніз самае лагічнае. Тыпу, сярод гоблінаў яны згубілі рычаг, насамрэч ён апынуўся ў яме з гоблінамі. Проста ніхто з захоўнікаў гэта нават не прагаварыў. Вядома, што не абавязаны, але камон, мы ўсё ж такі гульню гуляем. Так, ахоўнік орк. Ну, атрымліваецца ў самы низ тады. Таму што гэтыя дамы вялікія правераны. Ставіцца низ. Там яшчэ 3 нейкія штукі. Так. Тут яшчэ цягнецца нешта, я ось не разумею. А, тут і нейкія замкі яшчэ супрацьвагі. Хаця, можа быць, гэта не проста так ён здымаецца. То не толькі рычаг патрэбна, яшчэ штосьці дадаткова. Уніз дабрацца, мне паказвае. Twitch для мяне вывеў вынікі на канале за люты. 0 секунд трансляцыі, 0 паведамленняў у чаце, 0 трансляцыі за месяц. Угу. Неблагі результат. Я скажу, добра для пачатку. Усе так пачыналі. Я больш скажу, я некалькі разоў не змог зрабіць кліп, бо Twitch завісае ў меню стварэння кліпаў. Ну, цудоўна так. Што з дыскатэка там унізе? Карацей, яны робяць бойкі гоблінаў. Вось. Вось унізе гобліны, і зверху над ім падвешаны кварц. Не ведаю, чаму канкрэтна тут, над гоблінамі. Але вось так яны робяць. Блін, тут аховы шмат. Унізе там немагчыма будзе трапіць. А як сюды забрацца? Я магу проста пралезці, мяне гэта не заб'е? Не заб'е, вы глядзіце. Што дзіўна. Manage to escape, we're dead. That's why you keep an eye on them at all times. If they move, you don't think you shoot. Yeah, you're right. We don't let them try anything. Так. Тут нейкая турма для... О, я так НРН-ку собі зрабілі. Добра, прапанова пашукаць кагосьці, хто... А, я зразумеў. Кварц утрымлівае замкі на турмах. Так. Трэба знайсці кагосьці, хто жадае збегчы. Ты не жадаеш збегчы? Не жадае. Можа быць, дзесь яшчэ? Шукаем, карацей, сабе хаўрусніка, хто дапаможа з пабегам. Ну, якому можна будзе дапамагчы з пабегам. Дзіўна, што гэта не жадае. Зялёненькі. Гоблін, орк. Блакітныя прамяні нас не забіваюць, запішам. Насамрэч забіваюць, але проста я тыпу амаль не дакрануўся да яго. Мне як так, можа, гуня проста хутчэй залічыла. Так, ладно, нельга з табой размаўляць. Нельга. Ладно. Пачакай-ка.
А чому я його раніше не зауважив? Чому я тільки бицем зараз з'явився? doing here? How did you get in? Wouldn't you rather learn how to get out? We all want to escape. Why would you help us, hmm? I'm trying to get my hand on the courts above the arena. Then we'd be your diversion. I get it now. Disable the catalyst blocking the cells and come back. We'll make a plan. I'll take Добре. Ёсць у яго план, карацей, яны будуць каталізатор вось гэты вырубіць на клетцы і ок, і нарм, і падыдзе. Ну тады чакаю вось гэтага орка, пакуль ён дыдзе, і пачынаю працэс, ламаю што-небудзь тут. Чаго і ў іх оркі такія пісклі? Я не ведаю. Я думаў, ладно, одна рачыха, і я мог гэта выбачыць, але зараз яно быццам бы ўсё вываліваецца. done. Let's move before they spot us. Адзін зламаны. Зараз другі зламаем. І можа быць яшчэ якія. 4 каталізатора трэба зламаць. Two more catalysts. Яшчэ 2. Тут ахоўнік ёсць. Гэтага ахоўніка, дарэчы, можна і забіць. Ён на яго ніхто не прыйдзе глядзець. Мне патрэбна каталізатар яшчэ з іншых бакоў. Разумеў. Давайте на усялякі ў клетку гэтую зайдзем. Так. Гэты орк можа быць глазастым, ён можа заўважыць. Так. Есть. Я не могу сховать тело, не? Нема куди мне ховать тело. Добре, сховаем сюди. Это вельмі моцно казаць, што я схаваю яго там. Але ладно. Хаця б не так зауважна у коридоры. Time to take a closer look. Ну, до речі, падаецца, той орк бы і не заўважыў. Можна было бы і пакінуць, як ёсць. Так. Гэта мы таксама зламаем. А я магу, хутчэй за ўсё, прасцей будзе пракрасціся праз яму з оркамі, з пачваркамі гэтымі, з гоблінамі. Так? Вось туды, просто на прамкі. Тым больш, што тут ёсць што забраць, пакуль што. Ён замеціў цела? Ён заўважыў цела? Блін, ён зараз шукае. Не правярай гэтае месца. Што ён шукае? Як ён... Ён заўважыў, што зламаныя гэтае самае? Цела ён не заўважыў, дарэчы. Ён за чагосьці іншага заінтрыгаваны быў. Цікава, цікава. Это нечакана, конечно. Так, это мы зробім. Яшчэ і захаванне сабе атрымалі. Файна. Добра, гэта здаравены орк. Халера з ім. Я бы іду лепей з гэтага боку, таму што там у цэнтры ўсё ж такі занадта шмат мелкіх гоблінцаў, і яны мяне спаляць. Стелс у сучаснасці паклупаць фьюзбокс. Стелс фэнтэзійны паклупаць магічны фьюзбокс. Ну, так, так. Не, ну тут такое прям высокое фэнтэзі з вялікай колькасцю тэхналогій. Такіх магатэхнікі. Блін, а вось як? Цікава, я магу... Вось, зараз самы момант. Я жадаю праверыць. Я магу кантраляваць розум кагосьці? Я магу кантраляваць розум... Не, я думаю, орк будзе адбівацца ад гэтага самага, ад кантролю розуму. Я просто магу кагосьці прымусіць зламаць вось гэты фьюзбокс. Ну, умоўны. Ты можаш сабатыраваць яго? Не, не можаш. Выпей.
А я магу за ахоўніка кудысьці, хрен ведае куды прыйсці там, не ведаю. Як далёка я магу зайсці? Так, о, тут блюпринт ёсць. Дарэчы, неблагі спосаб кантраляваць гэта сама разведкі. Тыпу ўзяў пад кантроль і праверыў лакацыю. Оп. Цела знікла. Больш няма яго. Той ахоўнік вярнуўся сюды, калі прыйшоў у сябе. Я спадзяюся, орк не разлуецца, што тут чалавек знік. Дальше, што цікава, бачыце? Бачна прыём працаўнікоў, то бок я расплавіў цела, так, і цела знікла, але яно ўсё роўна бачна. Яно просто стала... Па сутнасці, яны не прыбіраюць мадэльку цела, яго хітбокс, таму што я просто пакідаюць на месцы, просто робяць яе небачнай і немагчыма ўзаемадзейнічаць. Мо мы зноўку пахнем? Дарэчы, магчыма. Можа быць, орк нейкім чынам можа адчуваць маю прысутнасць. Просто оркі раней такога не ўмелі. Это быў прыкалдэс эльфаў. Я зараз атруціў яму ежу. Ну, вадзічку там, што ён там п'е. Толькі не памры перад оркам, калі ласка. Калі ласка, не памры тут. Орк, разгарніся. Блін, орк, разгарніся. Альбо гэта дрэнна скончыцца. Давай, давай, давай. Оп. Пакінулі. Давайте заберем яго, просто аднесем куда-нибудь, схаваем. Вось у гэтую шафу запихнем. Оп, нормально. Тут, дарэчы, яшчэ пячатка ёсць, і мы такім чынам захаваемся. Это наше захаванне зараз ляжало тут. Так, пачакайце-ка, што мы не можам падабраць? Гэтую не можам падабраць. Я магу куды-нибудь скарыстаць іх? Не магу, на жаль. Альбо... Давайте баночку выпью. Просто потому, что могу. Не? Так. Оп, храніце здароўем. Блин, я выкарыстоўваю ресурс, які лепей было захаваць. Ну ладно. Ну і хрен з ім. Блюпринтик. Ёсць. Вітаю, цірткі. Вітаначкі. Нешта не па-сыфскі гэта забіваць. Ну, шчыра, трошки расчароўвае мяне трэці стык з тым, што зусім першы две часткі не заўсёды падтрымлівалі мой стыль праходжання незаўважнасці, а трэцяя нават трохі падзабівае на гэта. Прям робіць гэта, не ўлічвае. Так, гэта мы зрабілі. Зараз трэба толькі з тым оркам паразмаўляць. Давай, сиди. Альбо я могу так просто пролезть. Так, я могу просто так пролезть. Оп. Цудоўна. Размаўляем за разворком. I took care of the catalysts. What's our next move? As you saw, the guards are on edge. If we leave one by one, they'll shoot us. We all need to escape at the same time to create a general panic and surprise them. Lower the courts into the arena. It'll be the signal for our great escape. I'll see what I can do. Добра, вось зараз мне прапануецца якраз таки кварц апусціць уніз на арену, што вельмі напружыць ахоўнікаў, і тады яны вырвацца са сваёй турмай. Ну, гэта, па сутнасці, для іх і сігналам будзе, і магчымасцю. Так. Ну, карацей, ок. Як скажаце. І зараз яно мне прапануе падняцца наверх, так. Дабрацца да рычага. Толькі рычаг ні халера не працуе, я ўжо гэта ведаю. Трэба знайсці нармальны рычаг. А нармальнага рычага не будзе. А тут ввогуле можна і не хадзіць было. Так, ён тут спяць усе? Не, не ўсе спяць.
Адзін патрулюе і яшчэ... Што гэта? Як дзіўна выглядае. Гэта мяшочак такі? А, ўсё, я зразумеў. Так. Адзінае, што скажу, вось, блин, насамрэч, прям бачна, што энергіі на ўзроўні ушло шмат. Тыпу, вось гэтыя мелкія дэталькі ўсе размешчаны. Гэта прям, ну, дызайнер ўзроўняў працаваў як божанька. Заўсёды добра, што добра было ў стыксе, дык гэта дызайн ўзроўняў. Так, я магу неяк выбрацца адсюль? Так, тут орк спіць. Можно наверх, мне просто выбраться отсюда, я не ожидаю тут зависать, я ж тут захраснул. Не вельмі удалое место. Ой, здоровенный орк. Опаньки. Я знайшоў нейкую хрень, карацей, якая па сюжэце была патрэбна. У мелкім закутке, у якім я спадзяваўся просто знайсці выхад. Я бы хрена з 2 гэтую штуку знайшоў, калі бы спецыяльна шукаў. True story. На Эліас по-беларуску адпраўляецца 10 000 цмок. Ні халеры сабе. Дарэчы, зноў жа я паўтаруся, Ілья Гродна не адказвае на паведамленне на твічы і ўвогуле пакуль не з'яўляўся. Вось, таму калі ад яго не будзе ніякага адказу до конца сённяшняга дня, неважно ўжо нават калі ён з'явіцца заўтра, то мы просто будем рабіць, зноў разыграем ключ для Міо і разыграем яго у пятніцу, так же самае, як мы рабілі дагэтуль. То бок той же самы падыход. Мы разыграем тады, калі мы будзем круціць рулетку. Калі вы былі ў спісе, вы ўжо ёсць у спісе, ну, вы застаецеся на розыгрышы. Калі вы адсутнічаеце ў гэтым спісе і не рэгістраваліся, вы ўсё яшчэ можете гэта зрабіць. Вам патрэбна увесці каманду ў чат. Каманда ў чат ключ, клічнік ключ, альбо клічнік кій па-ангельску. Вось, і тады вы будете зарэгістраваны на розыгрыш. Вось зараз я триггернуў штуку, якая дазволіць мне пачуць размову. Вось тут можна схавацца і паназіраць. Добра. Can you remind me where the forge is? I just got here and I'm lost. Behind the main elevator, on the left, near the gondolas. Пробай, ти правильно зрозумів. Так. Ось, може бути варто... Я просто не жадаю зачепляти повідомлення, покуль Ілля Гродна не з'явився. Так. Оп. Може бути, він з'явиться, все ж таки, так. Тому я не ждаю причепляти повідомлення, але завтра уже буду причепляти, каб ви, ну, для тих, хто може просто мимо пробігати. Так, добренько. Знайсці... Пачакайце-ка, там мне показвае знайсці рычаг у лакацыі, якую я правяраў. Гуляй, толькі не скажы мне, што ты заспавніла рычаг. Вось гэта будзе прям подла, чат. Это будзе адзін з самых мудацкіх рашэнняў за усе, блин, 3 часткі стыкса. Калі гэта так. Таму што падаецца, яны заспаўнілі рычаг там, дзе я ўжо быў. Оп. Скраў шклянку з бурштыном. Таму што там я ў тым месцы якраз таки абшукваў. Можа быць, я неўдала абшукаў і прапусціў, але гэта, калі гэта там, дзе я дакладна прям глядзеў вачыма, то, блин, гэта будзе вельмі непрыемна. Так, я чую, што нешта адправілі, але я зараз максімальна сканцэнтраваны. Добра, схаваліся. На Total War Empire адправіцца 9500. Альбо не заўважыў. Ну так, але і на стріме чалавек як бы не з'яўляўся, і як бы паведамленне не заўважыў. Але што мне рабіць? Ну, тыпу, для мяне гэта тое ж самае, што чалавек проста адсутнічае. Ну, тыпу, і ўсё. І ключ нікуды не ідзе.
І колькі чакаць чалавека таксама невядома, тым больш, што я папярэджваў перад гэтым, што... альбо не заўважыў, ты ў сэнсе не пра паведамленне, ты можа быць пра рычаг. Я спадзяюся, што я просто не заўважыў. Лепей для гульні было, каб я просто не заўважыў. Так. А як я наверх там выбіраўся? Вось і на вяровачка. Зламаў сабе ножку. На Last Train Home адправіцца яшчэ 500. Дзякуй вялікі. Так. Оп. Вяровачка. Так, спакайней. Трымай сябе. Лепш бы каму іншаму зламаў нагу. Ну, тут Найнрэвенс у чаце. Я думаю, ён усё гэта ў нататнічак сабе запісвае. Блин, мне реально падаецца, яны заспаўнілі. Таму што я правяраў той пакой. Ну, як мінімум пакой я той правяраў. Зноў жа, я мог быць не вельмі уважлівым, я мог памыліцца. Але 100% адчуванне таго, што проста дадалі постфактум, як пасля таго, як я ўжо там пабыў. Типу, а зараз ён там з'явіўся. А яны нават не прагаварылі тое, што, блин, я, наверное, там толькі што павінны былі толькі што прынесці. Просто гэта подла. Я мог бы гэты рычаг спакойна забраць і зараз. Ну, типу, нішто не перашкаджала сюжэтна гэта зрабіць заранее. Таму што Ноб шукаў той малайчынка. Так, гульня. Як ты прапануеш мне туды у той пакой пранікаць? Дарэчы, падаецца, ўсё ж такі можа быць, я пакой гэта і не правяраў. Таму адбой можа быць не настолькі ўсё дрэнна. Можа быць. Я зараз шмат бурштына вытрачу, але просто таму, што зайсці. Опа, дзверы самі адчыніліся, закрыліся. Я быў тут. Я пралазіў праз гэты самы, праз дымаход. Памятаеце, як тут я праз дымаход пралазіў? Я быў тут, я літаральна каля гэтага стола праходзіў. Ну, капзда. Ой, гэта реально, мне падаецца, гэта самая горшая штука, за якую нарабілі за ўвесь час 3 частак. Хаця я, конечно, я ўспрымаю, калі б гэта было бы ва ўмыснай першай частцы, я бы закрыў на гэта вочы, таму што мне было бы цікавыя моманты астатнія, і яно як асноўны фон, ну, як просто дадатковы, як бы такі нюанс, ну, такі, ну, ладно, ну, як бы, можна выбачыць. Але на фоне рэшты касякоў, ну, неяк ужо мне перабор, нават мне перабор. Я вельмі лаяльна стаўлюся. Просто гэта трошки па-мудацкі. То бок, пайдзі туды просто так. А я вытраціў рэсурсы, каб знайсці гэты рычаг. Я знайшоў рычаг, я знайшоў, як працуе механізм. Я гатовы быў ужо ламаць усё. Але гуня такая, не, у нас па сюжэце ты павінен спачатку паразмаўляць з гэтымі самі зоркамі. Ідзі шукай мяне. Мяне там ужо няма даўно. Вось, ідзі паразмаўляй з оркамі ў турме, а потым толькі можна паспрабаваць увогуле скрасці. Ідзіце шукайце. Мяне там таксама ўжо даўно няма. Вітаю, паладзін, вітаначкі. Я думал, нататнічак я толькі ў Рудзе. Небяспечна з вами. Ну, не, у нас ва ўсіх ёсць нататнічкі. У любога стрімера павінен быць стрімерскі нататнічак. Інакш навошта гэта ўсё, правильно? Так, ремонтуем рычаг, дёргаем рычаг. Поехали, кацанка. Not how I thought it'd go. Poor bastards. Now, I better get down there and grab that chunk before things get worse. Гэта ж за тое, што любяць готику. Можна прайсці хоць ракам. Дык вось так.
як заўгодна, магчымасць праходзіць як заўгодна у любым парадку, як табе падабаецца. Гэта ж у гэтым-то як бы і кайфы. А тут атрымліваецца мяне гэтага кайфа, я літаральна прайшоў тое месца, я правяраў той пакой, мы памемілі, пахадзілі навокал, і ніякага там рычага не было. Я 100% упэўнены. Гэта ў вельмі відавочным месцы. Так. Глядзіце яшчэ якая цікавая штука. Бойка тыпу адбылася з оркамі за кадрам. Ну, вось тыпу оркі, якіх я вызваліў, так? Яны дзесьці на фоне там пазмагаліся, але ну, візуальна нам нічога не паказалі. Дарэчы, нікога тут унізе няма. Можна спакойна проста прызямліцца і... Тыпу бойка адбылася, але мы яе прапусцілі поўнасцю. Я не ведаю, дзе оркі. Так. What the fuck? Didn't see that one coming. Халера. А можна не? Бойка з босам, оркам, гэта жорстка. Не, у меня просто боевых... Так, давайте-ка. Вот зараз я возьму себе боевые здольности. Я просто прям... У меня просто накопилось уже пунктов, мне подается. Давайте наберем себе боевых здольностей, яких. Там был настакивающийся эффект кривавый для ворога. Так. Клоны. Вот это, может быть, 10 тут было. Мне падавалася, была такая хрень, якая дазваляе... О, блин, 4 блюпринта? Адкуль у мяне 4-то? Добра, давайте возьмем вось гэта. Міна... Не? Калі не прынцыпова якому є згодна даваць ключ, то прапаную сваю кандыдатуру. Не-не-не, гэта так не працуе. Так, Флакс Бласт, рэфлексы гобліна, атакі. Мы можам ухіляцца да атак аўтаматычна. Дарэчы, неблагая ідэя. Так, што у нас яшчэ? Блін, а дзе? Я бачыў нейкую штуку, якая... руны, мне падаецца. Давайте баявыя руны просто возьмем на гэты момант. Потому што гэта будзе складаная бойка. Так. Вораг крывіць. Ухіленні прасцей рабіць. І возьму сабе што-небудзь. Крокі нечуйныя, калі ходзім. Клонаў. Альбо здольнасць тыпу ось максімальнага ўхілення, альбо Флакс Бласт. Так, давайте-ка вось гэта рэфлексы гобліна возьмем сабе. Пасіўнае ухіленне да там адразу. Яно там працуе заўсёды, тыпу мы пачынаем ухіляцца, але ёсць актыўнае ўхіленне, якое дазваляе нам па сутнасці ў бойцы мець ідэальнае ўхіленне заўсёды. Нешта такое. Так, зніжэнне коштаў. І можа быць сабе яшчэ нейкую хрень, тыпу... Ну, ось так і пакінем. А можна неяк больш проста хуценька зваліцца? Так. Добра, мы гатовыя? Не, мы не гатовы. Я возьму сабе, пераразмяркую здольнасці. Вось гэтую здольнасць на ўхіленне я пакіну вось тут, на сваёй асноўнай. Вось так. І яна просто будзе выкарыстоўваць бурштын. Давайте яшчэ сабе, оп, зраблю. І кокон, можа быть, давайте кокон пакіну. А я магу сабе пакінуць кокон, тыпу, увогуле, а можна збегчы з той бойкі? Я ж не абавязан, ці абавязан я змагацца ў ёй? Я просто зараз задумаўся, тыпу, што мяне прымушае змагацца ў ёй? Я магу просто збегчы. Так, перараджэнне, карацей. Ось так зробім. І я паставлю зараз кокон яшчэ свой. Оп. Што, а я не магу яго паставіць? А чаму? А чаму я не магу паставіць? А дзе? А як ён працуе? Што я раблю не так? Што за здольнасць? Калі актыўны... я павінен яго вось так ставіць. Это не тая кнопка.
Ось так? Правильно? Я ж могу тут поставить кокон. Во, ось тут можно поставить кокон, там вороги стоять, и ладно, и холера з ними. Опа, а ось і кокон. Или что, заберем его назад? Потому что просто я перераджу. По-моему, перераджение на коконах автоматично. Блин. Усё. Я готовий. Я максимально подрихтовався. Вітаю, Чпатейта. Орки, козьоли. Дик гэта самае, мы ж за орка гуляем. Ну, Styxian орк. Так-то. Ну что, готовые? Готовы. Мы подрихтоваліся. Просто распланавана ўсё. Кожны мелкі момант. Зараз эту хрень яшчэ заберу по дорозе. Поехали. Ось що цікаво, зараз є кокон. Ранее кокон был автоматичный. А, ён ахо... Блин, ён мене забив. Добре. І глядзіце. Кокон ёсць, так. Я могу зрабіць яшчэ один? Не могу я зрабіць яшчэ один. Чаму? Бурштына патрэбна шмат. Блин, бурштына у меня якраз і няма. Просто ён-то мяне забіў, але я зноў заявіўся, так? Я могу яго паспрабаваць напасть на яго ціхенька. Просто зараз я ў кантролі сітуацыі, так? Па сутнасці бойка з ім як бы знікла. Да блин. Я столькі рыхтаваўся для гэтага. Чамусьці, ну, бойка просто не вельмі зручная, і я касячу. Добра, столькі падрыхтоўкі, просто так, згублена. Ладно. Але сколько нам ідэя мне спадабалася. Ухіленне я так і не ўключыў, дарэчы, вось гэтае моцнае, якое я хацеў. Так, давайте-ка. Я па новай зраблю гэта ўсё. Робім кокон, па-першае. Дзе мой кокон? Так, блюпринтаў яшчэ шмат. Божух, ну божух, колькі у мяне ўсяго. Вось гэта. Можа міну раз... О, давайте міны раскідаем. Во, я вось гэта. Блюпринты гэта я не буду пакуль рабіць, так. Адмычкі хутчэй вось так. Я раскідаю міны по полю бойкі. Так, вось гэта паскарэнне таксама заберу. Потому что я ўсё роўно ждаю пакінуць эту здольнасць. Коканы ў мяне ўжо прамацаваны максімальна. Я бяру, сабе ставлю коканы. Так, вось так. Ёсць коканы абраныя. Міну патрэбна зрабіць яшчэ, калі ў мяне ёсць. Можна дзве зрабіць максімум. Я не вельмі запомніў, дзе канкрэтна міна, ну, дзе ён з'яўляецца, так? Спадзяюся, коканы не заўважыць тут. Ён тут даволі палеўна стаіць. Каб вы разумелі шалёнасць. І здольнасць яшчэ выставіць гэтую новую. Калі б я мог захавацца перад усім гэтым, я б захаваўся, але чат няма магчымасці захоўвацца. Мы гуляем на максімальнай складанасці. Усе гэтыя штукі трэба рабіць перад тым, як збіраеш розныя прадметы, альбо праходзіш кантрольныя кропкі. Чаму мы такі малы? Я думаў, мы гоблін. Дык мы гоблін. І вось гэты орк, мы, дарэчы, былі вось такім здаравеным оркам, як той орк. Мы просто скукожыло у нас вельмі моцна. Можна яго трэба скінуць нешта? Можна, тэарэтычна. Не. Не атрымаецца. Тут няма такога. Нічога не вісіць зверху. Ён просто моцны, і тыпу змагацца з оркам, я павінен яго перамагчы. Гэта абавязковая бойка. Прапаную гобліны. Так, чат, падрыхтаваліся, так. Першае, што націскаю, гэта здольнасць... не, міны расставіць. Міны расставіць. Давайте міны. Зараз будзем, блин, прям усім карыстацца ў гульні. Я не ўпэўнены, адкуль ён пачынае. Мне падаецца, ён альбо з гэтага боку пачынае, альбо... Так, вось міна раз.
З гэтага боку, так. Галоўна не триггернуть просто бойку. По-моему, ён адсюль пачынае. І вось адсюль давайте яшчэ кінем. Ось тут міну. Ось так. Будзе 2 міны кіслотныя. Кокон у нас уже ёсць там наверсе, так? Я пераключаюся. Уключаем максімальнае ўхіленне. Я спадзяюся, што яно працуе супраць оркаў, але трэба просто круціцца і ну, карцей, разберомся по дарозе. Што я настолькі рэдка змагаюся з ворагамі, што складана просто. Прям складана. See that one coming. Я спробував ухилитися зараз. Так, там 2 міни, так. Ён не ведае, што я тут. Я карыстаюся гэтым. Ён сам наступіць, можа быць. Ідзі правер. Там міна кіслотная. Но ён на міну павінен прям наступіць, альбо што? Міна на яго не спрацавала. Опа! Перамога, чат. Перамога, чат. Цудоўна, бачылі? Ну, інтэлект. Перамога інтэлектам. 200 IQ просто мовы. Ну, хоць пакарыстаўся здольнасцямі. Can't get away now, can you? Hey, I can stop whenever I want. I just don't want to. Карацей, ужо Флакс ужо па сутнасці поўнасцю забірае мозг Стыкса, ён просто выконвае, ну, не толькі поўнасцю выконвае яе загады, але вельмі лёгка маніпуляваць ім для Флакса. Ну, гэта было кайфова, конечно, мне спадабалася. Вітаю ў чаце, вітаю ў чаце. Вітаю ў суполцы Lex Flex. Lex X Flex. Хтосьці змагаецца чэсна, а хтосьці выйграе. Так, так, так. Перамога гоблінаў. Перамога інтэлектам. Добренька. Я верну сабе вось гэтую здольнасць за паволіванне часу. Хаця не, давайте рэфлексы няхай гэта застаюцца. Гуня уже захавала, то бок усе гэтыя паляпшэнні ў нас ёсць. І ёсць яшчэ штосьці, што я не прамацаваў. І так, у меня 4 пункты ёсць яшчэ прымяніць. Мы іх можам прымяніць для здольнасці кварца, напрыклад, за паволіванне часу. Просто іх уже рэальна гэтыя пункты абы куды можна кідаць. Вось гэта станіць ворагаў на больш шырокай зоне, калі ну, памірае мой клон. Я просто рэдка гэта карыстаю, але няхай будзе. Вось танней клон, і ўсё, і на гэтым пакуль хопіць. Добра, наступная кропка. Мы зараз, дарэчы, я не ведаю, у якой частцы мапы я зараз, можа быць варта вярнуцца на кропку перасоўвання хуткага і хаця бы зразумець, што за лакацыя. Давайте так і зробім. Вернемся просто, каб нам адзначыла мапу паглядзець. І ўсё. Так, тут нікога са шляхты не засталося, яны кудысь сышлі. Шкада, што бойку, дарэчы, наконт, памятаеце у першай частцы, нават у першай частцы, прарыў гоблінаў, наколькі эпічная штука была, памятаеце? Гэта калі гэта самае, Стыкс прарываецца і ўжо планы яго амаль выкананы, я зараз там спрабую выйсці спойлеры нейкія мажорныя, але па сутнасці, калі у Стыкса ўсё ідзе па плане, пачынаецца прарыў гоблінаў, і іх шмат клонаў яго. Першая частка вельмі эпічна, ты назіраеш, як гэты прарыў адбываецца, ты назіраеш яго збоку, то бок ты можаш красціся просто ўздоўж, ну, міма, карацей, прабірацца. Вось, у той момант, калі шмат клонаў робіць розны просто хаос у турме, там не ў турме, а ў вежы Акінаш. Вось, і ну, і гэта прям эпічна. Тут, напрыклад, просто адна сцэна пабега з турмы, і тая адбылася па-за кадрам. То бок, ну, яна адбылася 10 там, але мы ў ёй не толькі каб не ўдзельнічалі, мы просто назіралі, глядзелі на Стыкса, камера поўнасцю на Стыкса показывала, наконт эканоміі бюджэту. Атрымліваецца, што недахоп харызмы Стыкса ў гульне наратыўна абгрунтаваны, то гэта залежнасць ад кварцу праяўляецца, губляе сябе хлопча. Не, гэта не, ён не абгрунтаваны абсалютна. Гэта абсалютна не звязаная рэч. Так, эта локация называется Секвоя.
Так, і ёсць канапі яшчэ. Канапі гэта вяршына дрэва. А што мне є дадатковы яшчэ просто паглядзець? Місіі... Застаецца чысты кварц. У пячоры ёсць вадаспад, і ўнізе па плыні вадаспада ёсць дзесьці гэты чысты. Вось гэта хаця б патлумачылі. Толькі вадаспадаў тут шмат. Я ведаю, пра які вадаспад хутчэй за ўсё гаворка, але давайте зараз галоўны квест выканаем, таму што ён бліжэй нам просто знаходзіцца. 138 метраў. Ні халера сабе тупаць нам. Тупаць і тупаць, канешне. Ну добра, а я хаця бы ведаю прыкладна напрамак. Зараз разбяромся. Ось, а так не, абгрунтаванне вельмі складана тут з абгрунтаваннем хоць чагосьці, таму што сюжэта амаль няма. Ён настолькі, чым больш я гуляю, тым больш я разумею, што ён амаль адсутнічае. Это праблема. Чаму як пачынаецца нейкі экшн, тут мяне завальвае праца. Ну, як глядзі, там было эпічная перамога на 200 IQ над ворагам. Шмат доўгая падрыхтоўка, прадумванне, дзе можна што зрабіць, і перамога ў выніку вельмі прыемная, вельмі салодкая перамога. Пакуль што самая лепшая перамога за ўсю трэцюю частку. Але зноў жа, гэта была абавязковая бойка, што не ў маім стылі. Так. Пакрычы мне там. А ў канцы не апынецца, што ўсе гэтыя падзеі перадсмяротны трып нейкага наркамана, у якіх ён напраўдвае сваю залежнасць. Вось гэта будзе прям... Калі можна пахаваць гэтую серыю будзе, то вось гэта... Калі будзе такое тлумачэнне ў падзеі. Гэта прям будзе пста. Таму што па сутнасці, ну, мы ведаем, што Стыкс наркаман, проста гэта заўсёды не было як асноўнае... Як бы гэта было не асноўны сюжэт падзеі Стыкса. Блин. Я зараз у небачнасці іду. Няхай ён там паназірае, супакоіцца, і потым будзем разбірацца. Ось. За таго, што... Блин. Так, это быў гоблин. Глядзіце, яшчэ і з парашутам. Оп, і я ўжо ў іншай частцы. Так. Вось там знаходзіцца тое, што мне патрэбна. Кварц той. Працаўнік гэты. Ось. І з-за таго, што гэта было ніколі не было асноўнай, ты як бы разумеў, што Стыкс так-то не самы надзейны чэл. Усё як бы... Ты разумеў недахопы Стыкса, але асноўным рухам як бы гісторыі былі падзеі навокал. І як Стыкс пераадолевае з тым, што ну, адбываецца. Табе падалося? Так. Табе падалося, я просто неудала вельмі прызямлюся па-за ім. Так, табе падалося. 100% падалося. Я думаю, што за гэтае дрэва можна зачапіцца. Просто за такія абсурдныя рэчы можна чапку. Во, а зараз зачапіліся. Дзіўна. Можа, неудалае проста месца галіны. Дайце момант. Зараз буду. Блін, у мяне маіх... Кнопачак няма. Зараз буду карацей праз момант.
працягваем далей. Там нечакана. Достава прыехала. Чакана, але не зусім чакана. Ага, а гэты кварт чамусьці да яго не дабрацца. Shit. А, божухна. It's behind those roots. I can't grab it as long as they're. Мгм. Maybe I'd better hide, gather a bit more info on how to remove those roots. Добре, хаваємося і шукаємо, нам сприйдеться знайти 3 ключа рослини. Protect a piece of quartz. The only way to clear them is to find 3 blessed seeds. One of the shamans we captured has one, but the last 2 were scattered during our first attack. An inquisitor stationed in the western camp is confident an orc there knows the location of another. They will need help interrogating the prisoner. Make sure the information you get is trustworthy. The 3rd seed is most likely kept secure by the orcs in their refuge. Use any force necessary. О, тут прийдеться побігати. Better use my amber vision. It'll be Знайти шамана, і яшчэ там у 2 розных месцах, карацей. Будзе... Тут прийдеться, карацей, поколупатися. Гэтага чэла кантраляваць немагчыма ў любым выпадку. Можна забіць, просто ігнараваць яго. Зараз адзін прасачыць па слядах. Вось у тым напрамку. Так, Стекс, не падай. Сляды ёсць. Куды ён далей пайшоў? Вось сюды? Вось сюды. Я, падаецца, ведаю. Куды ён папёрся вось туды ў цэнтральную штуку гэтую. Ахоўнік, ты не збіраешся сыходзіць, не? Альбо не сёння? Давайте, можа, яго скінем. Давайте скінем, таму што не збіраецца нікуды ісці. Ту-тру-ту-ту. Ідзе такі ахоўнік. Знаходзіць край дрэва. Бывай. Let's take a look. Жорсткая штука, гэта кантроль розуму. Так, я разумею, таксама не чакаю доставку ў час, калі я яе замовіў. Ну так, кожны раз сюрпрыз. Можна сказаць, лутбокс такі. Механіка сюрпрыза, ведаеце? Калі я замовіў, яны або пачынаюць тэлефанаваць, што не атрымліваецца прывезці, або наогул не інфармуюць і з'яўляюцца гадзіны 3 пасля апошняга часа, так на дастаўкі. Не, мне падаецца, гэта нават своечасовая дастава. Просто там хутчэй нечаканая праблема з доставай, з таго, што і нельга на тэрыторыю праязджаць, у машыне было дастаўшчыка. Вось. Вось гэта было нечакана трошкі. Яно ў выніку ўсё роўно ўсё атрымалася, просто там дадатковыя дзені спатрэбіліся. Жонка ўжо ўсё разруліла, я просто гэта дапамагчы ім. Адайшоў. Так, а не гэта вось шаман, якога я шукаю, не? Падаецца, не. Атрымліваецца, не той шаман. What was А! a goblin? Get it! Ой, да ладно. One less to worry about. Мы зараз можам, з-за таго, што мы ведаем, куды прыкладна... А, я захаваўся просто. Блін. Можна было скараціць трохі тады. Гэта уніз. Так, гэта чэл... Усё, мы пазбавіліся ад чэла тут па дарозе. Сляды орка вядуць куды? Вось туды. Так, ідэальна, ён яшчэ і пойдзе туды, куды мне патрэбна. Разгарніся і пайдзе назад, а? А чаму сляды зараз трэкаюцца? Іх не было тут, ну блін. Я просто мог бы скараціць сабе шлях і просто адразу пайсці ў кропку, якая патрэбна. Так. У небачнасці пройдем.
Зауважу мене? Подається, зауважу. Ну, ми зараз можемо... А, ні, усе нормально, він перевіряє просто місце, де... Альбо ти довго будеш не спокоїтися. Розлований проморг. Добренько. Ході там, відпочивай. Я почекаю, поки він успокоїться, а то він може мені зауважити випадково. А сліди йдуть ось туди. Так що, в принципі, коли б я ведав, куди приходять одразу, то можна було б теоретично прийти одразу. Але щиро я вже починаю сумніватися, що раз гульня один раз мене так підставила со своїми розкладами, типу, пересунуть просто предмет, заспавнить предмет, коли я виконую певної мови, то які гарантії, що я можу увогуле скіпнути одразу на місце, в яке мені потрібно було пройти? That's better. Ніяких гарантій у мене нема. Так, на Last Train Home отправляется 500. Дякую велике. Нагадую, що наступають зміни з голосуванням. Я ще такі будуть трохи поліруватися, змінятися. Але глобально у нас з'являється нова якби фішка, що кожної четвер... Як я думав, то не патрулює. Кожен четвер, акрамя обраної переможці, гульні переможці, у нас буде ще і гульня, яка буде викидуватися со спису. I should go check. Так. Here, one seed down, 2 to go. Добре. I'm jumping at shadows. Зараз я улечу отсюль. Стикс. Твою ж налево. А куди я там повинен летіти туди? Далей. Долетався. Карацей. Акрамя гульні, яка перемагає, буде обиратися ще гульня, яка вилетить у четвер так само. Обирається гульня з найменшою кількістю пунктів і со списа тих. Реально? А як? Просто я не розумію, куди яно повинна далі їсти. Гэта ось моє подорожжя. Оно ж тупикове. Я не бачу, куди я. Зрозумів. Я ж можу льотати. Я ж з парапланом своїм. Я про його забуваюся трохи. По ідеї, гэта яно хоче все повинно бути. Так, ось так. Who needs a zip line when you got this? І там по ветрі можна добратися. Ну, цудовно. Я нормально вибрався. І зараз насіння гэта 10 у гэтай локації знайсці. Докладно улетів. Ну, упевнююся яшчэ. Я дзейнічаў, напэўна. 27 падзенняў. Дык вось. Гульня, акрамя той, якая выигрывае, абіраецца гульня, якая праігрывае, абіраюцца яны са спіса гулень, за якія не галасавалі больш за паўгады, і абіраецца гульня з найменшай колькасцю пунктаў. Вось такі падыход. Так што у нас знізу спіса некаторыя гульні будуць пачнуць упадаць, а асабіста тыя, за які даўным-даўно не галасавалі. Калі такіх гулень не застанецца, то я пакуль гэта не актуальна, і я не думаю, што мы калі-небудзь дойдзем до такога моманту, але пойдуць гульні ўжо тады, якім менш, ну, за які ўжо галасавалі самая, так, тыпу, самая маленькая гульня, як гэта, гульня, за якую галасавалі, не ўпэўнены, карацей. Я думаю, просто спіс пашырыцца на ўсе гульні, і самыя нізкія, самая маленькая колькасцю пунктаў пачнуць ужо выпадаць, тыпу. Можа быць, я абмяжую, тыпу, ўжо паўгады. Ну, вось такое, тыпу, будзе такая вось падчыстка. Ось, але ў першую чаргу пайдуць тыя, якія паўгады, і гэта дакладна гульні, якія, ну, не закідваюцца, не прасоўваюцца, і малаверагодна, што іх яшчэ будуць далей прасоўваць. У іх усе яшчэ ёсць будзе час, і яны не адначасова ўсе выкідваюцца, то бок. Гэта не імгненны працэс. За то, што ён будзе павольны, і ў гэты спіс будуць пакрысе дадаваць, як бы трапляць новыя гульні, таму што проста яны фізічна будуць трапляць. Ось, так што гэта проста дадасць крыху дынамікі ў спіс, дазволіць... Дзесьці тут кварц павінен быць. Вось якраз такі гэтую пячору я збіраўся агледзець. Не?
А дзе тут? Тут же павінен быць кварц. 100%. Цікаво, ладно. Проверим трошки пазней. На Overlord 2 отправляется D500, дякую велике. Теоретично може спотребитися команда, яка виводить кандидату на выкидывание со спису. Теоретично так, але калі гульня трапляе вось у такі якраз такі на вылет, гэта не значыць, што яна вылетае абавязкова. Гэта значыць, што ну, яна можа не вылеціць по вашаму галасаванню, таму што вы можете прагаласаваць за тое, каб яе пакінуць у спісе. Як толькі яна будзе вызначана на выкідванне, гэта значыць, што пра гэтую гульню за паўгады ніхто не ўзгадаў, больш чым за паўгады ніхто не ўзгадываў, ніхто на яе пунктаў не кідаў, і ў яе малая колькасць пунктаў, так? І нават у гэтым выпадку вам будзе выкідвацца галасаванне на 5 хвілін пасля вось нашага звычайнага таймера, калі выходзіць, на 5 хвілін будзе выкідвацца галасаванне, калі хаця бы 3 чалавекі прагаласуюць за тое, каб яе пакінуць у спісе, то яна застаецца ў спісе. Вось і ўсё. Так што гэта не значыць, ну, вам не абавязкова працаваць наперад для таго, каб ратаваць гэтыя гульні. Яны будуць там заставацца, вы будзеце ведаць, што гэта вось наш кандыдат на вылет, вы можете захаваць яе ўсё яшчэ ў спісе пры вашым жаданні. Так што мне падаецца такой кампрамісны добры варыянт. Якія першыя па выкідванню? Ну, першая пойдзе Half-Life, калі нічога не зменіцца. One of the orcs had something valuable. They didn't want to give it up. They even tried to make a run for it. Charlie got hit pretty bad in the process, which explains why the ballista shot only grazed them. Charlie's no sharpshooter even on a good day. What did the orc have that was so valuable anyway? Some kind of big, weird seed. All that matters is that the Inquisition wanted it. Well, following that blood trail should get me to the orc. And hopefully the seed. Конечно. Оу, а як мяне заўважылі? Блін, вось так мяне заўважылі. Ладно. Што цікава, яны нічога не могуць за сваёй жа брамай, яны нічога мне зрабіць. Іх жа брама блакуе ім праход да мяне. Вось такая абарона ў іх. Калі шчыра, я бы адкаціла апошняе галасаванне на The Last Train Home да топ-2 і прапанавала паспрабаваць на пятніцу Нокс, бо ён уже 2 разы выйгрываў і трымае топ на высокай лічбе. Калі, скажам, ён зноў не запусціцца, зрабіць аўтаматам пераможцам Last Train Home і гуляць у яго, а Нокс прыбраць. Мае сэнс, але ў нас уже былі такія прэцэдэнты, таму што тэхнічная, ну, частка яна займае час. І добра, давайте так. Я, калі у мяне сёння я буду займацца Half-Life Diffusion у любом выпадку, так? І ўсё гэта залежыць ад майго вольнага часу. Ну, типу, а вольнага часу абмежавана на гэтым тыдні не будзе. Таму што сёння я планую яшчэ выходнае займацца Disco Elysium, і калі я планую настолку на выходнае, то час поўнасцю знікае, закрываецца поўнасцю ўсё выходнае. Вось, калі я буду гэтым займацца, то я пагляджу. Ну, то бок, і калі я знайду час гэтым заняцца, то я пагляджу. Я пагляджу, ці запускаецца Nox. Калі Nox запускаецца, то я проста бы пакінуў наадварот Nox у... Ну, блін, я крацей падумаў бы. Таму што, ну, калі ён не запускаецца, то сэнсу чакаць яго няма. Ну, типу, ну, проста здацца ўжо поўнасцю. Калі дзе яму ўсё нармальна і захоп працуе, то як бы окей. То бок мы можам яго паспрабаваць і выйграць. Я бы хаця б праверыў, ці запускаецца ён ці не. Сярод зламанага на твічы сёння нават рэклама. Паўхвіліны глядзеў на надпіс Commercial Break in Progress. Вось, дарэчы, Commercial Break in Progress гэта заглушка на выпадак, калі, тыпу, няма для чалавека рэкламадаўца, мне падаецца. Я думаю, што яно так працуе. Мне падаецца, гэта калі не знайшлося рэкламы, якую паказаць. Таму што у мяне такое бывае даволі часта, але, ну, тыпу, можа быць, ну, яно ж працуе на аўдыторыю пэўную, так? І абіраецца аўдыторыю ў залежнасці там ад вашага, ну, Google Ads, напрыклад, як прыкладна працуе, яно ведае, што вам можа быць цікава, што не можа быць цікава. І ёсць верагоднасць, што для вашага рэгіёна там у пэўнай сітуацыі проста можа не быць ніякай рэкламы. Тыпу, блок рэкламы павінны быць зараз, але вось рэклама на яго не знайшлося. Толькі звычайна Twitch гэта вырашае тым, што звычайна проста нічога не паказвае. І ў чалавека працягваецца ўсё як звычайна. Ну, карацей,
Не упевнений, до речі. Не упевнений. Так, мені потрібно уніс увогуле. Калі запуститься, то пакідаю як ёсць. Ну, гэта вось, калі я знайду час праверыць. Бо, напрыклад, учора я да гэта самага, ну, амаль увесь вечар рабіў польскую, а калі я скончыў з польскай, яшчэ і парабіў бота, таму што разумею, што сёння мне яшчэ Half-Life Diffusion нарыхтаваць, таму другой ночы пайшоў спаць. Вось. Так што, ну, як бы я кажу, час вельмі абмежаваны, час вельмі разлічваецца, і я занадта часта яго забіраю свайго сна, што недобра. Таму, ну, як бы я шчаслівы, што мне не патрэбна разбірацца. Half-Life Diffusion патрабуе часа. Правяраць яшчэ штосьці наверх, ну, калі сілы будуць, то праверу. Слухайте, а што мы калі просто паралётам вельмі рэзка ўніз уляцем? Вось так. Яно ж не выбухне? Не выбухне. Будь ласка. Заставайся таким агрэсіўным, але не выбухай. Блин. Не помирай. Стыкс. Холера твою. Бяры. Так. Мне кажуць, што яшчэ ніжэй мне патрэбна забрацца. Добра. Вось тут, я так разумею, так? Так. Там далей жукі ідуць. Просто ён вісіць там мёртвым грузам, і мне здаецца, што на яго ўжо страцілі надзею штурхаць балы. Але калі ён усё ж будзе працаваць, то хай вісіць і далей. Ну, я спадзяюся, што ну, усе гульні, якія мелі тэхнічныя праблемы, мы раней ці пазней запусцілі. Ось. Тэхнічныя праблемы непазбежна, асабіста са старымі гульнямі, там нічога нельга прадказаць. А з-за таго, што ў мяне ёсць абмежаваны толькі час праверыць гульню, я, ну, правяраю як магу, так, і вытрачаю на гэта столькі гадзін, наколькі магу. Вось. Для мяне ўжо чырвоным сцягам становіцца, калі гульня, налады на гульню займаюць даўжэй, чым яе, ну, чым мы плануем яе стрыміць, так, гэта не ок. Вось. Але рэальна намагаюся, што магу, то я раблю. Намагаюся запускаць усё, што запускаецца. Так. Забралі сабе трошкі рэсурсаў. Што у нас па рэсурсах-то? Бурштын няблага было бы зрабіць. Кокан, няхай проста, каб ён быў, зробім. Далей, гэта у нас усё ёсць. Нам бы выпіць здароўя. Блин, обшукать, конечно, зону, гэта цудоўная ідэя. Мне показывает, что літаральна 8 метраў да моей мэты. А, не, мне ўсё ж таки прыйдзецца ў той пакой полезці. Так? Так, мне прыйдзецца ў гэты пакой тупаць. Просто думка, не ўсе могуць прысутнічаць на галасаванні, а так бачаць той спіс, а там, а добрая гульня, трэба патрымаць, каб не вылецела, і загадзя закінуць некалькі дайсаў. Ну, просто глядзі, асноўная там мэта для вылета, каб яна вылетала, гульня, ну, то бок, каб яна зменшала трохі спіс, вось, а так, ну, тады на ўсе гульні просто з гэтага спіса могуць панакідаць, вось, і яна ў выніку... Хаця, ты маеш рацыю, ведаеш што? Ты маеш рацыю. Просто адзінае, што мы хутчэй прыйдзем да моманта, калі будзе абірацца проста гульня з найменшай колькасцю дайсаў. То бок, ну, за межамі не 4 гадоў, 4 гадоў, божа. Не за межамі паўгады, а, ну, тыпу, ўжо ў межах паўгады. Просто я такога пакуль не наладзіў. Пакуль яно будзе як ёсць на гэты самы, ну, на гэты чацвер. А потом буду паляпшаць. Я буду пакрысе паляпшаць, таму што нават калі вы пажадаеце вярнуць гульню ў спіс, мне гэта пакуль ручкамі прыйдзецца рабіць, бо мне часу не было паспрабаваць, ну, там можна гэта зрабіць, каб па галасаванню яно яшчэ вызначала, што было канкрэтна прагаласавана. Часу не было гэта наладзіць канкрэтна. Так, а дзе гэта самае насенне гэтае? Мне паказвае, ага, ну я зразумеў, мне па сутнасці паказвае абшукаць тэрыторыю, але ўся гэтая тэрыторыя, яе ўсю абшукаць. Кай, дзе жадаеш? Зразумеў. Асцярожна, правяраем усё.
Калі шчыра, унізе спісу шмат гульняў, якія я б хацела паглядзець у рэльеф, але вялікі разрыў з топам і, праўда, штурхуе галасаваць. Я разумею, і хоць яны і маюць верагоднасць перамагчы, я сам жадаў бы пагуляць іх. Let's hope the roaches left the seed alone. Так. Спадзяюся, я нармальна забяру, і мне праблем не будзе. Here, one Вось. seed down. Карацей, я згодны, мне хацелася б, але рэальнасць такая, што гуляй не толькі цікавых дадаецца, а колькасць іх не змяншаецца. Яна змяншаецца, што б я не рабіў, іх колькасць не зменшыцца з такой хуткасцю, як яны дадаюцца і наколькі яны не прасоўваюцца. Блин. На рулетку выкідаць гульні больш за 20к не спрацуе. Праблема ў тым, што гульні, якія, калі перамагае гульня ў топе, ну, наадварот, типу, у вялікай колькасці, так, з вялікай колькасцю пунктаў, гэта добрая навіна, бо гэта зніжае, якраз такі вельмі моцна зніжае інфляцыю у пунктаў. Таму што калі топ прыбіраецца, то вось гэтая бурбалка, якая у нас на версіі звычайна збіраецца, ну, типу, дарагая такая вельмі, яна якраз такі аслабляецца. Гэта вельмі важны момант, і якраз такі перамога гуляні з вялікай колькасцю пунктаў больш за ўсё дапамагае зменшыць колькасць пунктаў у сістэме. Ось. Такая вось хрень. Так што не, гэта просто тады гэта ламае сістэму ў іншы бок, на жаль. У гэтай сістэме ёсць проклятыя праблемы, якія не вырашаюцца. Ну, типу, каб вы разумелі. Яе канцэптуальна трэба па-іншаму будаваць, калі мы, ну, типу, просто трэба прыдумаць яе абсалютна з нуля. Таму што у той, як яна пабудавана, у яе ёсць праблема, яна заўсёды будзе мець праблему. Яна заўсёды будзе мець праблемы. Я пра гэта ведаю і спакойна да гэта ставлюся. Блин. Так, добра. Не померлі і добра. Давайте сабе баночку здароўя зробім і вып'ем. Добра, застаўся яшчэ адзін. Яшчэ одно насенне. Яно ў тым напрамку. Дарэчы, тут жукоў не той каб шмат. Таму я магу, у прынцыпе, просто прабегчыся тут. Оп, амаль упаў. Так, не тое. Хоць сюды. Пум. Я ідэю разумею, просто можа быць, ну, прапанова наконт таго, каб у гуляні з маленькай колькасцю пунктаў кідаць ім больш кароткі час, і гэта ідэя таксама працуючая, што мне з ёй не падабаецца, што ў яе таксама ёсць, ну, свае праблемы. Тыпу, гуляня, у якой мала пунктаў, і яна перамагае. О, блин, божахна. Я так далёка забраўся, я выбраўся нават па сутнасці, і яно хутчэй за ўсё мяне не захавала, так? Так, яна не захавала. Так, добренька, асцярожна. Дарэчы, чаму каляровая гамма змянілася? За хрень. Так. Раздавалі іх. Калі іх раздзяляць, то, ну, калі вось такую штуку рабіць і хутка праходзіць, то атрымліваецца будзе чалавек, які жадаў пабачыць гэтую гульню 3 гадзіны, ён у выніку, ну, ён жадаў паўнавартаснай перамогі, ён разлічваў на паўнавартасную перамогу, то у выніку яна так і не атрымала увогуле, ну, тыпу, сваёй увагі да сябе паўнавартаснай. То бок у той момант, калі перамогай ты прайграеш, вось такія вось праблемы ўзнікаюць. Это калі на один стрым некалькі мелкіх піхаць. Вось. Ну і плюс там мало ли, калі з іх будзе хоць якая, у якой тэхнічная праблема, і гэта ўвогуле расцягвае ўсё працэс для мяне. А яшчэ можна дадаць каманду маё, каб выводзіла спіс гульняў, на якіх ёсць твае галасы, бо мо калісьці прасоўваў на будучыню, але забыўся. Гэта, дарэчы, можа быць. Ну, тыпу, у прыватка падсылалася. Гэта, дарэчы, неблагая каманда. Типу, так. Я думаю, што варта яе дадаць. Трэба сабе нататнічак нейкі з ідэямі. Тому што стрымерскі нататнічак мне патрэбна. Бо добрая ідэя.
Для бурбалкі у нас пятніцы, для маленькіх чацвяргі, не? А бурбалка, насамрэч, таксама бывае велічэзная, і рулетка якраз таки ўпраўляла, яна ў першую чаргу ўпраўляла абедзве праблемы, то бок, ну, з двух бакоў. Праблема проста існуе з двух бакоў. І тое, што і бурбалка вялікая, і тое, што маленькія не маюць аніякай магчымасці перамагчы. Вось, проста яна адсутнічае, і з таго, што немагчыма ёй перамагчы, то, як бы, і матывацыі, як бы, нават закідваць на пункты на такі абсалютна няма. Абсалютна няма. А так, хоць і ёсць, ты можаш падвышаць шансы тым, што закідваеш хоць штосьці. Типу, яе проста больш шансаў будзе. А зноў жа, гэта, як бы, якую штуку, я кажу, праблема інфляцыі і неабмежаванасці пунктаў, гэта тая праклятая праблема галасавання, і яна нікуды не падзенецца. Якія бы мы заплаткі не ставілі, гэта проста трэба сачыць, нейкія там штукі дадаваць і проста, ну, спадзявацца, што будзе прыемна, нармальна гуляць з гэтым. Зараз я спецыяльна палётаю, чытакну карацей. Палятаю туды-сюды, каб актываваць захаванне у гульні. Прапаную зладзіць бойкі гоблінцаў. Не зразумеў, гэта як з галасаваннем звязана. Ты прапануеш, каб, типу, самы моцны гоблін, калі ён перамагае, ён набірае гульню? Гэта як працуе? Мне цікава. Так. Добра. Вось яно, захаванне мы триггернулі. І зараз вяртаемся да фортыфікацыі. І адтуль мы пойдзем... Так, правильно? Так, і адтуль мы пойдзем ужо апошнія зерні забіраць. Каб пабіліся тыя, хто прасоўвае. Не халеры брутальна. Так, добренько. Пролазим далей. Оп, і гульня крашнулася. Так, крашнулася. Чекаю, пакуль яна вылезець поўнасцю. Паехалі па новай. Добра, што захаваўся літаральна перад гэтым. Калі што, я ўсё праслухала пра галасаванне. З галасаваннем проста меркаванне, типу, што можна рабіць. Па сутнасці, пакуль пакідаю вось гэта выкідванне гулень, якія даўно не прасоўваліся, каманду типу на вылет. Штосьці я не ведаю нават як каманду назваць. Каманда, якая будзе адзначаць на вылет гульні. Так, пачакайце-ка. Блін, мне кнопачкі мае патрэбны. А, блін, яны былі, я проста іх схаваў зараз. Так, зараз паставлю кнопачкі дзе-небудзь. Вось так. Каб былі на усялякі. Калі прыйдзецца ў лючка адкуль-небудзь даставаць. Адкуда гэтага ідзе. Вось. Карацей, такая думка, што пакуль я пакідаю гэтае выкідванне, таму што рэальна за гульню не галасавалі, там гульні, якія, тыпу, 400 дзён не галасавалі. Тыпу, я як бы разумею, і што дэматывуе іх прасоўваць, я разумею, што гульня файная, але лепшае, што я магу прапанаваць па гэтых пунктах, так? А, дарэчы, якая думка ў мяне была, што калі ў гульні ёсць пункты, во, дарэчы, штука, якую я забыўся, ну, мы нават не абмяркоўвалі. Карацей, глядзіце, як вам такая прапанова, што гульня, якая вылятае, яна закідвае гэтыя самыя пункты на гульні, якія належаць, ну, раўнамерна раскідвае пункты на гульні, якія належаць гэтаму чалавеку. Ну, типу, то бок, напрыклад, я не ведаю, Тэншык прагаласавала 1000 пунктаў на пэўную гульню, і яна вылецела, так? І гэтая 1000 пунктаў роўна падзяляецца паміж усімі гульнямі, якія ёсць у спісе, там, можа, з акругленнем якім пэўным. Альбо, ну, типу, нейкае акругленне дакладна патрэбна быць, бо гэта нероўныя, там, 333, вось гэта ўсе, яны вельмі дрэнна будуць дзяліцца. Вось, можа быць, да сотен будзе проста акругленне. Бо гэта у нас мінімальны па сутнасці крок. Дык вось, гэты пункт раскідваюцца па іншых гульнях Тэншык. Калі у Тэншык няма пунктаў, ну, няма іншых гулень, то можа быць, не ведаю, на іншай гульні ўнізе спіса.
Вось такая штука. А калі там невядома ад каго пункты, ну гэта састарэлае, як бы, то бок у нас зараз паўсюль размяркоўваецца, то я думаю, што іх таксама проста іх можна раскідаць па іншых гульнях, па, ну, у спісе, унізе. Нормас ідэя. Ось, я думаю, давайте так зробім. Типу, пункты ў сістэме застаюцца, а колькасць гулень зменшаецца. Типу, хоць і вылетае гульня, але няма адчування вось гэтага, што я скраў вашыя пунктики. Бо мне вось гэта больш за ўсё не падабаецца ў выкідванні, тое, што пункты уходзяць, ну, ні ў куды, типу, яны проста не ўлічваюцца. Ось. Я думаю, я так і зраблю, так. Orcs can help me get the seed, if I ask nicely, maybe. Орки, може бути, нам допомогуть здобити саме насіння. Так, а де воно може бути? Орки? Хто-небудь підкаже? Що ви тут робите? Я не би би заблокували проход ось цими коренями і просто назирають за ним. Усе лишнее ноунейм донатим у DOS 2. Ну, карацей, просто агулом, ваше меркаванне. Просто мне падаецца, оно такое компромиссное, и у нас не знікае, колькасць гулей не знікае, а гэта самае. Ну, як бы гэта дапамагае іншым гульням у спісе. Ось. Адзінае, што тады, при такой умове, я прибираю... Не, блин, я пакідаю правіла з паўгады, і просто трэба неяк придумаць. Блин, просто, ну, блин, я ось не ведаю. Яно трошки канфліктуе з гэтым самым. Як тут наверх-то залезці? Яно канфліктуе трошки з правілам вось гэтыя гульні, якія састарэлі, бо зараз ім будзе закидывацца. Я, конечно, магу закидывать ім, типу, змяняючы дарэчы. Я придумаў як тэхнічна вырашаць гэтую праблему. Ну, гэта, карацей, тэхнічная праблема моя будзе, але тыя гульні, на якія даўно не закидывалася, яны не будуць атрымліваць сабе тыпу новых пунктаў за гэтага. Я думаю, я неяк просто ім буду дату выставляць нейкую старую, тыпу, і большую за паўгады. То бок гульня, якая унізе, і ўсё яшчэ на даўно ніхто не закидываў, акрамя аўтаматычнага закидывання, вось гэтага пераразмеркавання аўтаматычнага, яно просто будзе не ўлічвацца у нашым, карацей, ну, вось гэтым паўгадовым ліміце. Прыкладна так. Гэта ўсё складана гучыць. Насамрэч, і ўсё для вас, як для карыстачоў, застаецца ўсё проста. Гульня на вылет, будзе спіс гульні на вылет. Зраблю каманду, якая будзе казаць, вось апошнія 5 топ, ботом 5, карацей, гульні на вылет, іх спіс, якія першыя паляцяць. Калі гульня праігрывае, то яе балы размяркоўваюцца па сістэме, вось. У першую чаргу закидываецца тое, каму, напрыклад, пункты на тыя ж самыя гульні, якія належаць гэтаму чалавеку, яшчэ на іншыя, якія ён галасаваў. Калі ў яго такіх гулей няма, то раскидываецца на гэтае самае, на проста гульні можа унізе. Вось. І гэтыя раскінутыя пункты не ўлічваюцца ў спісе, то бок не будзе такога, што ў нас раптоўна знікнуць усе гульні, якія гэта самае старэй за паўгады, там больш за паўгады не прасоўваліся, яны ўсе раптоўна знікнуць, таму што ім проста новыя пункты накінуліся. Вось такое. Ну, на гульнях, за якія 400 дзён не галасавалі, такое ж можа быць. Што дакладна можа быць? Так, такое можа быць. Ёсць гульні, за якія больш за 400 дзён не галасавалі. Так. Там ёсць такія гульні, за якія не галасавалі больш за 400 дзён. 400 дзён гэта момант, калі мы па сутнасці ўвялі бота. Ну, паляпшаная версія бота была, якая ўлічвае, хто закидываў, таму што дагэтуль не было, не ўлічвалася ніяк. На выпадковыя гульні. Латарэйна. Ну, выпадковая таксама цікавая ідэя, але я бы хацеў захоўваць спачатку... Ну, дарэчы, а давайте надо выпадковая рэальна.
типу, просто кому пашчасціць. Типу, вось гэтыя пункты, якія там 500 было, напрыклад, яно просто там альбо 1000, яны могуць адправіцца любой гульні ў спісе. Просто як выпадзе. І такім чынам яна будзе прасоўвацца. Можна круціць рулетку з гульняў, куды перанакіруюцца балы. Я не жадаю дадаваць сабе дадатковых дзеянняў, і я жадаю канкрэтна гэта сістэма падчышчэння, і я бы хацеў, каб яна працавала проста на фоне, пакуль мы займаемся сваімі справамі. То бок, каб яна... Гэта не пераможцы, гэта проста ратаванне гульняў. Праграма ратавання гульняў, скажам, і спіса майго, і маіх, ну, па тыпу, і памера гэтага спіса. Вось, таму, і няхай яно там застаецца. Пераразмеркаванне будзе, я трэба прадумаць, канешне, там як там шмат чаго трэба тэхнічна прадумаць, і гэта паскладаней, чым тое, што я зрабіў учора. Учора мэта была простая, і яна даволі проста зрабілася, там з гадзінку, можа. Чырвоная кніга гульняў, так. За каго трэба закінуць? За каго трэба закінуць, пакуль гэта пытанне, проста яно сцвярджэнне, і калі нават гэта пытанне, я не зусім зразумеў. Давайте зараз кацинку, хутчэй за ўсё будзе размаўляем. Hello? Hi. How you doing? Hey, I'm looking for a seed. I know. That's all everyone wants to talk about. Our people suffer. Shouldn't that matter more? Indeed. Follow me, Goblin. I'll take you to the seed. Yeah. I freed those people already. What? Is that true? If you're lying... I'm not. I'm sure they'll be here any minute now. And such a good deed is worth a seed, right? The seed is an artifact given to me for safekeeping. I can't just take your word on this. You know, the Inquisition's not happy about all this. They're gonna be looking for that seed too. It'd be a shame if your people were put in danger once again because of it. I see your point. Very well. Follow me. Там фраза трошки одна зламалася. Одна фраза, текст написаний один, а фраза була про мою фразу, яка увогуле апошняя була. Так, ён даў доступ нам... Глядзіце, ён нам даў доступ да насення з-за таго, што мы выратавалі, памятаеце, вось гэтых оркаў на арэне. Вось, у турме. Вось дзякуючы гэтаму ён мне дапамог зараз. Так бы ён не дапамагаў. Цікава, як бы ён разгарнуўся, хутчэй бы ён сказаў, типу, ідзі ды дапамажы ім. Ось, і я бы пайшоў і дапамагаў бы, пакуль не дапамаглося бы поўнасцю. Так, ёсць. Зараз будзем выходзіць па лакацыі, але зараз хаця бы ведаю, куды ісці. Я магу праляцець туды, куды я пралятаў раней. Там даволі неблага. Вось так мы можам тут уздоўж дрэва. Тут даволі моцныя патокі. І дзесьці тут я зачапляўся, так, раней. Вось так, цудоўна. Это частка шляха нашага. І калі я змагу забрацца наверх зараз нейкім чынам, то гэта будзе ідэальны варыянт. Толькі варыянта гэтага я не бачу. Блин, ладно. Ось, так што, добра, я зараблю замест выкідвання, зараблю пераразмеркаванне просто пунктаў. Гульня як бы выкінецца са спіса, яе пункты будуць размеркаваны. Адзінае, што пытанне, як іх патлумачыць, каб вы ведалі, куды пункты пайшлі. То бок, хутчэй за ўсё, я буду там доўгае паведамленне з'явіцца ў чаце, якое будзе тлумачыць, куды пайшлі пункты і на што. Блин. Вось жа кабзда зараз была. Там галіна, якая насамрэч не галіна, ні халеры. Яна рэдкі выпадак, калі там насамрэч ні халеры няма ў гэтай гульні. Там просто была... скорс тэкстурку праляцеў. Так, ладно. Паўтараем тады. Я магу неяк праз верх там прабрацца? Таму што мне не спадабалася, як я зараз пралазіў. Let's take a look.
Ігноруй мяне, не заўважай. Не паварочвайся. Глядзі ў іншы бок. Вось так, паспрабуем праз правы бок наадварот. Я дагэтуль праз левы хадзіў. Дарэчы, кварц, дадатковы квест, я так і не знайшоў. Але ў мяне ўжо ёсць жаданне забіваць на дадатковыя квесты. Пакрысе. Мы все позбавились от жука. Проскочили. Вось тут можно подняться. Так что удалый выбор, что я пошел тут. Адзінае, што, можа быць, варта пралезці ўсё ж таки злева, таму што там злева неяк больш комфортна было. Вось так і вось так. Усё. Добра, я забраўся роўна туды, дзе я быў, і тут у нас уже дарога трошки чыстая. Можем спокойно проходить. А старые удельники розыгрыши ключа у списе застаются? Так. Так. Яны застануцца, і гэта калі на выпадак, калі Ілля Гродна сёння до конца дня не з'явіцца. Калі вы не ўпэўнены, ці былі вы даданы спіс раней ці не, вы можете спокойно яшчэ раз увесці каманду, і вас паспрабуюць дадаць у спісе, калі вы ўжо ёсць у гэтым спісе, а у вас об гэтым папярэдзіць. Так што вы можете спокойно ёй жа і правяраць, ці ёсць вы ў спісе. I think there was what? A goblin here. Так. У небачнасці дайдзем. Where did the beast go? Халера. No, Ну, праверыў. nothing in here. І тут нічога няма, не правярай. Адчэпіся. There. Няма. Empty. Няма мяне. It's not Що, пачакаем, пакуль ён зваліць адсюль. Ключ ад кватэры ў пошце, спадзяюся. Вядома. Ключ называецца ад кватэры Mio Memories in Orbit. Так. Раз уж я тут бурштын скарыстаў, я бурштын яшчэ і скраду. Я тебе скарыстаў, я тебе і скраду. Так. Што б такога зрабіць-то? Пытанне, як забрацца зараз наверх. О, добра. А, вось, добрае месца, каб забрацца. Зараз гэты ахоўнік ідзе. У яго там баначка, так? Баначка. Цудоўна. Оп. Была баначка, няма баначкі. Пакрысе наверх лезем. Так, это нешта заўважыў. Мне патрэбна літаральна надо мною падняцца. Вышэй крыху. Вучыць, як элітны раён. Вядома. У нас ўсё элітнае. Іншага не трымаем увогуле. Оп. Кралі яшчэ рэчы, яшчэ больш ресурсаў. Я магу неяк зачапіцца вось за гэтую кару? Не, высока. Это было просто ідэальнае это самае. Чакайце-ка, а я там... Гэта я там падняўся. Не, это мне не дапаможа. Мне патрэбна неяк на адзін паверх вышэй. Як я забіраўся раней, а? Реально, про крыху вышэй забрацца. Может быть, прыйдзецца ад гэтага ахоўніка пазбавіцца, які вы зараз глядзіце. think I saw something. Так, гэта орк нешта заўважыў. Let's see. Блин, он пойдзе правяраць зараз. Вось жа халера. Вы можете супакоіцца, а? Давайте мы... Блин, а тут звесіцца няма дзе. Can you take a look at that? Great.
seeing things now. Звичайно, калі розыгрыш такі праводзіцца, колькі назіраў, стрімеры звычайна доўга не калупаюцца, тыпу не чакаюць чалавека. Звычайны розыгрыш адбываецца вось прям зараз жа. Але гэта, я так разумею, працуе на вялікую аўдыторыю. То бок літаральна вось зараз жа абвяшчаецца у раптоўны момант на стрыме. Гэта, дарэчы, вельмі моцная абарона ад розных, ну, ад рознага скама. Карацей, па сутнасці, стрімер у раптоўны момант на стріме закидывае у чат, што тыпу давайте карацей. I should go check. There. Can somebody go check this? Так, я тут не бачны. Вось так я залез. Крывавата, але залез. Можа быць, ёсць іншы шлях, які, але раз'ем. Так вось, закидываецца просто тыпу галасавання, хто жадае, тыпу закіньце адзінкі ў чат, там ботам нейкім збіраецца, што, ну, інфармацыя наконт гэтага. Зараз адыдзе інквізітар. Ботам збіраецца інфармацыя ўсе нейкі, якія паставілі адзінкі ў чат, і імгненна круціцца рулетка. То бок абсалютна няма часу на нейкі, ну, скам, калі ён толькі не аўтаматызаваны, але пазбаўляе ад большасці праблем. Finally rid of those roots. And look Так, who's пролезли? waiting for me. One big shiny chunk of quartz. Я спадзяюся, ён не заўважыць мяне, як я стаю зараз. Я ўжо забыўся, як тыя модныя стрімеры выглядаюць. У сэнсе, адзін перад табою. Элітныя стрімеры. Калі ласка, не заўваж, пакуль я... Заўважыць, так? Ладно, кацэнка яна прырывае гэтай штукі. Don't think I haven't noticed what you're doing. We have hidden nothing from you. You knew there would be risks. Becoming a big quartz is a bit more than a risk, don't you think? There are worse fates, Styx. Ну, анімацыя. Халера. Ён пойдзе праверыць, нармальна. No point hoarding more. Time to touch base with the crew. Figure out our next move. Окей, мы зрабілі ўсё. Не ўсё. У нас застаўся адна штука яшчэ. Так, правильно я кажу? Один квест. Вярнуць чысты бурштын у пячорным вадаспадзе. Я паспрабую гэта зрабіць зараз жа. Няхай там яны злуюцца, няхай яны страляюць. Я далёка. Можа быць, і не атрымаецца зараз. Можа быць, я разаб'юся раней. Альбо хопіць. Вы глядзіце, мне хопіць. Ну, цудоўна. Пячорны вадаспад, так? Дзе ён там? Пячорны вадаспад гэта павінны быць... мне падавалася, гэта якраз таки там, дзе оркі плюс-мінус жывуць. Вось гэта лакацыя. Вось там пячора, і там ёсць вадаспад, які выцякае з яе. Альбо, можа, я памыляюся. Там вось злева яшчэ не... не, злева гэта нічога не дасць. Это я ўжо памятаю. А дзе быў лагер гэтых самых інквізітараў, і яны там нешта даследавалі, была ў нас лакацыя. Я думаў, гэта дзесьці там будзе. Што, можа, я туды трапіць зараз не здольны. Так, кварца я тут не бачу. Я лічыў, што гэта вось гэтае месца. Так. Пячорны вадаспад. Што лічыцца за пячорны вадаспад-то ўвогуле? Ну, элітнае і моднае, папулярнае, гэта не адно і тое ж. Маеш рацыю, дакладна. Ладно. Залічу. Блин, зусім не зразумела, насамрэч. Дзе? Можа, вось гэта вадаспад лічыцца. Вось там наверсе нешта ёсць. Ну не, там просто гэтая монетка. For me, you shouldn't have. Так, гэта праверылі. Нешта мне падказвае, што я магу правошкацца з гэтым яшчэ даўжэй, чым рабіў дагэтуль.
Типу, прям довго-довго колупатися. А гэта будзе вёска оркаў, калі я правильно ўсё разумею. Так, а гэта вёска оркаў. І вадаспадаў тут да халеры. Ось такая вось праблема, блин. У пячорным вадаспадзе, тут толькі і ёсць у гэтай мясцовасці, што пячоры ды вадаспады, блин, гульня. Тлумачэнне яшчэ горш, чым было раней. Я думаў, што альбо яно зразумелае будзе, ну, я знайду адразу на нейкім відавочным месцы, але не, яно будзе дрэнным. Пераправяраем. Тут я быў. Вода цячэ вось тут. Так. Да блин, да няма тут нічога. Што за лухта? Слухайте, я не ведаю. Я думаю, што это я можа, магчыма, зламаўся і ўжо не здольны проста рабіць гэтыя дадатковыя квесты, якія займаюць у мяне больш часу, чым асноўныя. Тыпу, яны не тое, каб супер цікавыя. A ballista. Going down there is gonna be risky. Просто водоспад, блин, водоспад яшчэ ў два потокі разбіваецца і ў два месцы ідзе. Это яшчэ больш падстава. Дарэчы, трошки фіолетавенькага досвіду. Можа ўнізе вось там вось, дзе я зараз гляджу. Але я там правяраў, падаецца, ўжо ўсё. Блин. Ну, падаецца лухта. Я лухтой зараз займаюся. Ад жучка пазбавімся. Агляджу тэрыторыю проста. Опанькі, а вось і знайшоў. Блін, як мне пашчасціла зараз, чат. Яно магло быць дзе заўгодна, проста дзе заўгодна. Я зрабіў квест. Віншуем мяне. Так. Оп, і ўсё. Чакаем, пакуль яны супакоіцца, мне аўтаматычнае захаванне спрацуе. Уф. Ну што, супакойцеся, мяне тут няма. Я тут не існую. Давайте. Яны слепыя, яны толькі вельмі добра чуюць. Давайте. Все, яны сышлі, аўтаматычнае захаванне спрацавала. Застаецца. Падняцца наверх, падняцца на гэта самае. Падняцца на дырыжабль і ўсё. І мы выканалі гэтую лакацыю таксама. І гэта падаецца... А, дакладна, зараз жа будзе сюжэтны блок у адну катсцэну, якая не дасць ні новай інфармацыі, як звычайна. Па сутнасці, адзінае развіццё сюжэта... Блин, я захрас. Стыкс. Алло. Чат, я захрас, падаецца. А выпусціце мяне. Я просто не магу нават вырушыцца ніяк. Пушук навожу, вылетел. Я амаль зламаў гульню. Так, я наверх лез. А дзе? Мне падавалася вось тут прям дзесьці. А, я яшчэ не на той штуке. Добра. Ось так зробім. Тут поднимемся наверх. Ближайшая кропка, до речі, не так далеко была. Я мог бы і ў іншым месцы прайсці. Так, тут прасцей будзе добрацца. Раз. Два. That's what I call fast travel.
Цудоўна. І адпраўляемся на дырижабль. Катсцэнкі. Сюжэт. We can't keep going on like this. We need to get the Inquisition off our backs, and that means hitting them where it truly hurts. So, you want to raid the Inquisition headquarters? Not raid, infiltrate. And once we're in, we take care of the one that's after us. Priest Geoffroy. It's a gamble. Maybe it'll make things worse for us long term, but we have to try. Jarek, you'll make your way inside the headquarters and find Geoffroy's position. I can kill him myself. Which is why you're the backup in case things go wrong. You have a problem with that? Styx, you're our main player. You get the information from Jarek. You surprise Geoffroy, and you kill him. Why can't I be the backup just for once? Because you're the least likely to be killed on sight. If Geoffroy wants the Inquisition's quartz back, you're the key. And I'll just be horribly tortured. So much better. Do you have something to help him get in? I've looked into harvesting more of his connection to the Flux, and I think I got something. Here, take this. Now, run towards the gate and get to the other side. This gate? This gate. Okay, guess I'll just enjoy the ride and worry about that. Я ще й ресінхрон по гуку. later. Моцний ресінхрон по гуку. Чули? Спецефект. Basically, it harvests your link to the Flux and makes you travel through it. No one should possess that kind of power. And why not? If we're all connected to the Flux, we should all access it. This is not how it works. Enough! Let's do this. Добра, мне прапануюць прабрацца да на тэрыторыю інквізіцыі і забіць Джефруа, які якраз такі які за намі палюе. Справа ў тым, што зноў жа нам не паказваюць, нам расказваюць штукі, якія нават увогуле павінны быць відавочныя. За намі насамрэч тыпу актыўна палюе інквізіцыя, так, зараз. І Хелідрін вырашае, што трэба нешта з гэтым рабіць. Джарак павінны, вось гэта таксама, тыпу, сюжэт разваліваецца трохі на кавалкі, прям для мяне ён разваліваецца ўжо моцнымі проста абрушаецца, абвальваецца, і ўжо нават ніякага тлумачэння немагчыма сабраць для гэтага, але давайте прабягуся ўсё яшчэ па катсцэне. Гэта самому Джарак яму кажуць, тыпу, размова адбываецца і такая, давайте пранікнем да інквізітараў і заб'ем Джефруа. Джефруа, не ведаю, як правильно, там вымаўляюць, я забываю кожны раз. І Джарак кажа, я магу і сам яго забіць. І контраргумент Хелідрін, это дзяўчыны гэтай, так, у тым, што так, таму ты з'яўляешся планам Б на выпадак, калі штосьці пайдзе не так. А асноўным будзе Стыкс.
Таму што стыкс ім яе тлумачэнне я не зразумеў зусім прям я логіку яго не зразумеў, потому што набор словаў для мяне просто адбыўся ў гэты момант тыпу што ты і павінен пайсці туды, таму што ты цябе хутчэй за ўсё тыпу ты менш верагодна, што цябе заб'юць. Вось, таму што ты ім патрэбны. Вось, то бок мы збіраемся адправіць стыкса у логава інквізітараў, стыкса, які патрэбны інквізітарам, за якім і палююць гэтыя чэлы, мы збіраемся адправіць у логава інквізітараў, каб ён паспрабаваў забіць Джефруа, і на выпадак, калі ў стыкса гэта не атрымаецца, то Джарак заб'е яго замест стыкса. Што ў гэтым плане можа пайсці не так, правильно? Ужо зараз. Джефруа по-французску, Джофрі по-ангельску. Яны кажуць Джефруа. Яны Джефрой пишуць яшчэ. Яны не Джефрі пишуць, нічога такога. Гучыць лагічна, боская срань. Я разумею, што гэта самы... Просто Джарак майстар пранікаць куды-небудзь. Таму што ён можа змяняць свой знешні, ён хамелеон, ён змяняе свой знешні выгляд, можа імітаваць каго заўгодна. Ідэальны чэл для сацыяльнага стэлсу. Дарэчы, можа, калі б яны рабілі наступную гульню, то было бы круто было бы пагуляць спін-офф за Джарака. Джарак круты павінен быць. А вось за яго даволі цікава можна пагуляць, але гэта вельмі адрознецца ад стыля стыкса. Дарэчы, вельмі падобна на Хітмана. Было бы. Але будзе ли якая яшчэ-небудзь гульня па гэтым сусвеце, я ўжо шчыра ўсё больш і больш сумняваюся, чым больш мы гуляем у стыкса 3. Вось. Так, вось такі план. То бок план таго, што калі нас зловяць, то нас хутчэй за ўсё не заб'юць. Вось ён наш план. Калі што, то Джарака забілі бы адразу. Вось такая вось непрыемнасць. І стыксу не падабаецца гэта што, значыць, мяне могуць пытаць, а можна я не буду асноўным планам гэтага ўсяго? Плюс стыксу далі новую здольнасць, навучылі новай здольнасці праходзіць скрозь сцены увогуле, нахрен. Што моц само па сабе, канешне, круто, мне падабаецца. Толькі мы ўжо 13 гадзін у гульне, і 13 гадзін з час ад часу мы вельмі павольна прабіраемся скрозь яе, таму што мы шукаем прадметы, якія хрен знойдзеш. Вось такая штука. Чат, я прапаную зараз зрабіць невялічкі перапынак, таму што далей пойдуць сюжэты, размовы, нешта важнае. Дарэчы, лакацыя абсалютна асабістая, вось гэта тэрыторыя інквізіцыі. О, сцяну бачна адсюль прыгожа. Ось прям асабістая лакацыя. Спадзяюся, яна добра зробленая. Вось, таму што яна закрытая, а не адкрытая. Цяжка дадаваць нешта новае да стэлсу, нават калі ён незвычайны. Мне здаецца, што той жа асасін пачаў паміраць ужо на другой частцы. Стэлсы абмежаваныя, сацыяльны нават стэлсы таксама абмежаваныя, што новага робіць гэта Хітман, які прапануе табе шматкамбінатыўныя пазлікі, па сутнасці, узроўні пазлы. Але стэлс, на мой погляд, лепей працуе ўсё ж такі ў закрытым сусвеце альбо з закрытымі лакацыямі. То бок, напрыклад, ты ў пэўны момант пранікаеш у нейкую пэўную лакацыю, нават калі у цябе адкрыты сусвет, ты пранікаеш у закрытую лакацыю, якая мае абмежаванне, скажам так. З іншага боку, нават нейкія кропкі інтарэса, якія ўжо складана пранікаць, калі ў адкрытым сусвеце перасоўвацца не так складана. Прыклад Metal Gear, альбо што ў нас яшчэ такога робіць з адкрытым сусветам. Асасіны рэдка робіць такое, але час часу ты адпраўляешся на нейкі пэўны ўзровень, які сам па сабе не звязаны абсалютна як з агульным сусветам, так што яны даюць рады плюс-мінус у гэтым. А што гэта за вялікі тэатр оперы і балет злева? Злева. Ты маеш на ўвазе вось гэта? Гэта частка хутчэй за ўсё гэтага нашага ўзроўня. Бачыце, мосты паўсюль паднятыя, і мы ў крэпасць гэту пранікаць будзем. А вось гэта ўся гіганцкая гэта сцяна, якая, я так разумею, аддзяляе сусвет оркаў ад сусвета людзей. Я так разумею. Не ўпэўнены, правда. Дзе ў мяне лева? Залежыць ад таго, куды, калі ты напісаў паведамленне, бо калі ты напісаў, выбачаюся. Калі ты напісаў паведамленне, калі я гляджу вось так, то злева ад мяне Джарак. Разумееш? Залежыць ад таго, калі ты гэта напісаў, а я без кантэкста часта. Ось. Такая штука. Добренька, я зараз перапынак зраблю. Хітман мае саманаводзячыся чамадан. Так, чаму бы не? Добренька, перапынак. Адпраўляю вас на рэкламны блок, сам паснедаю хуценька і вярнуся да вас літаральна праз 5 хвілінак. Буду.
Still there? Працягваем. Зараз будем. Яшчэ вадзічкі дап'ю. Пазлы то добра, але больш люблю стелс-імерсівы. Так, зараз я прыбяру гэта. Але больш люблю стелс-імерсівы, каб не проста камбінаторыка, якая адчуваецца межавана нават калі шырокая, а разгалініванні сказаных механік, што адчуваецца вольна нават калі механік не шмат. Ты хутчэй за ўсё кажаш пра Dishonored і Prey, што робіць літаральна адна студыя.
і тое з'яўляецца сумяшчэннем па сутнасці Immersive Сіма і стелса, то бок як бы нават прэй менш стелс, хутчэй Immersive Сім. Вось. Калі гаворка пра механікі стелса, як бы згодныя з табою, гэта добра, проста Immersive Sim гэта яшчэ адна гэта па сутнасці іншы набор элементаў, якія могуць працаваць у стелсе і добра працуюць, што Arcane Studios даказвае. Вось, але гэта проста трошкі пра іншая ўжо гаворка. Але згодна, Immersive Sim яны працуюць. Immersive Sim крутая штука. На жаль, іх няшмат, жанр не супер папулярны, і таксама мае абмежаваную аўдыторыю, так же сама, як і аўдыторыя гэтых самых, якая аўдыторыя стелсаў. А хацелася б такога б больш. У Immersive Sim'аў, дарэчы, яшчэ таксама я трошкі пра пазл. Я калі кажу як пазл, я бы неправільна сказаў бы у гэтым самым. Глядзі, якая справа. Immersive Sim працуе... Immersive Sim, па сутнасці, гэта той же самы пазл з тых, што я меў на ўвазе, то бок у тебе ёсць як з кубікаў складаецца як бы твоё рашэнне, ты возьмеш вось гэтую зброю і пойдзеш вось так. І пойдзеш па гэтаму краю, таму што з гэтай зброю пайсці гэта прасцей. Вось. Альбо ты абярэш камбінацыю нейкую дзіўную, альбо дзіўную камбінацыю здольнасцяў, якую можна скарыстаць. Гэта таксама ёсць усё ў Хітмане, якога я праводзіў прыклад. У залежнасці ад твайго падыхода ты шукаеш розныя рэчы, па-рознаму выконваеш тую ж самую задачу. І у цябе шмат варыянцый праходжання. Таму адчуваецца ў межах такой пясочніцы, адчуваецца вельмі моцна. Immersive Sim таксама маюць закрытую структуру, гэта не адкрытыя сусветы, гэта зачыненыя прасторы, якія працуюць па сваіх правілах. Вось, і ты ўжо гуляешся з гэтымі правіламі як з такім яшчэ не сімулятарам, але ўжо блізка да таго, то бок, ну, не поўнасцю прям спрабуе паўтарыць шмат механікі, ён проста стварае набор сістэм, якія могуць працаваць разам, а могуць і не працаваць разам. Што складана. So, how's the scouting going, Jarak? I managed to deactivate the ballistas from the fortress, but some of them were beyond my reach. That's why... Gotta deal with blah, and blah blah, and blah blah. Spare me the details. Where are those ballistas? Top of the highest tower. It's the only way to secure our escape route. Got it. Добра. Джарак нас коротенько увёў у справу. Трэба пазбавіцца ад баліст. Вось он, спецыяльны дэш гэты. Оп. Што? Я не зразумеў нешта? Вось. Я праскочыў скрозь сцяну. Так, пачакайце-ка. І можна рывок яшчэ і па сцяне ўверх рабіць. Ага, і скрозь сцены тут нават праходзіць. Вожухна. Вось гэтую штуку лепей бы яны мне далі спачатку. Таму што яна не блакуе шмат праходаў, але адчуванне сваёй проста нейкай магічнай моцы падвышаю 10 разоў. Замест усіх прыблуд, якія літаральна фаст-трэвелы рознага тыпу. Адчуванне проста ачмурэннае. Адзінае, што прызвычаецца, дзе гэта можна карыстацца ўвогуле. Так, я магу адмычкамі скарыстацца, а магу паспрабаваць пашукаць абыход. І я зраблю гэта якраз такі абыходам. Таму што была рашотка? Давай, праходзь скрозь рашотку. Оп, прайшоў скрозь рашотку. Ачмурэнна. Вось это круто. Вось это крутая здольнасць, весёлая. На мой погляд, занадта зацягнулі з тым, каб яе даць. Да што ж такое? Так, патрэбна наверх і скрозь гэты вугле тэрыторыю гэту прабрацца. Я бы хацеў праляцець па магчымасці. Так я думаю, я не дацягнуся. І шыпы на гэтым саборы мне не дадуць пралезці. Блин, а што мне такога зарабіць бы тады? Вось там рашотка ёсць, дарэчы, каля жароўні. Альбо ёсць... Я вось там злева яшчэ бачу дзірка як бы ў сцяне, вось там вось прям па курсу. Я ёй скарыстаюся.
Так. Спадзяюся, не бачыць мяне тут. Не? Не бачыш, цудоўна. Ідзі адсюль, давай, тупай. Чоп-чоп. Давай. Ножками. Першая траціна гульні самы час. Ну як табе сказаць, па адчуваннях гэта ўжо канец гульні. Блін, гэта такая монстр-пачвара. Вау. Not by luck, but for a purpose. The Inquisition is order, strength. It burns away doubt, fear, and weakness. You think you had freedom? It was chaos. We give you order, duty, and a cause worth dying for. But my family, my home, my past, all distractions. The Inquisition is your family now. Accept it, and everything will be easier for you. Промывать мозги своим неофитом. Классика. These damn chimes again. My head's gonna split. How do you stand this all day? You'll get used to it. Besides, beat starving in the streets. And Опаньки. the Inquisition takes care of its own. Sure, if going deaf gets us there, Нас уже реально просто не спыніць, мы абсалютна... then I'll snap. Ворагі ж таксама не могуць нічога з гэтым зрабіць. Яны дагэтуль не вельмі маглі з намі нешта зрабіць, калі мы просто пролазілі абы куды. А зараз я могу просто тэлепартавацца скрозь рэчы. Это жесть, это так весело. Вось гэта падабаецца. Крутая штука. І не патрабуе ніякага бурштына, то бок я не абмежаваны ў гэтым рэсурсе, я магу просто праходзіць колькі пажадаю. Круто, на Total War Empire отправляется 9500, дзякуй вялікі. Що ж такое? Мне быццам голос сеў на 2 таны. Так, добраться до территории 67 метров. Придется хутчэй, вось тут придется хутчэй усё небачнасцю карыстацца, таму што я нешта не бачу абыходу. Something there? I'm gonna check on that. There's something wrong? Hey, now I'm seeing things. What was that? О, тут унізе можна пролезти. Ахоўнік, які спіць. Добра, і той нічога не робіць. Probably nothing. Калі ён адзіны, вось зараз гэта ахоўнік тут, які увогуле ходзіць. Так, мы ад яго пазбаўляемся. І я просто па дымаходу наверх залажу. Цікава, Oblivion і Fallout 3 залічылі ў Immersive Sim, але Skyrim і Fallout 4 не. Я не думаў, што іх хоць хто-небудзь туды залічыў. Я, канешне, цікавае рашэнне. Ніколі іх такімі не лічыў. Oblivion і гэта самы, ну, карацей, як яно? Блин, я не ведаю, я не бы сказаў, што... Я бы не сказаў. Oblivion хутчэй абяцаў быць Immersive Sim'ом, але такім не з'яўляецца. Вось, таму што ён казаў, што там будзе там і ўзаемадзеянні, там свае расклады, і жыхары будуць жыць сваім жыццём, і вы ў гэтым просто будзеце, тыпу, назіральнікам, скажем так, у жывым сусвеце. Але гэтыя, ну, абяцанні не выкананы, не халеры. Таму як бы да і пофіг абсалютна на гэтае абяцанне. Дарэчы, вось як высока я магу падскокваць з гэтай штукай. Блин, не так высока я хацелася б. Оп, так. Яны там зарадачкай свой займаюцца і сюды ідуць. А я магу хоць дзесьці зачапіцца там. Блин, яны сюды припёрліся, а? А можете вернуцца назад, калі ласка? Альбо вы пазаймаецеся тут і потым пойдзеце назад. То страціў Immersive душу недзе ў 2008-2010, паводле інтэрнэту, прынамсі. Ну, там была тэорыя, што можна стварыць, типу, ачмурэнны сусвет, які, типу, будзе жыць сам па сабе. Але гэта трошки гучала як лухта тады яшчэ, не ведаю. Для мяне заўсёды гэта, типу, мяне спрабуюць падмануць такое адчуванне. І яно толькі мацней станавілася. Так, слухайце, я не разумею.
А, вось давайте тады праз верх вось так пойдем. Зараз они тут позаймаюцца, і я туды падымуся просто наверх на дах. Я думаю, мне нормально атрымаецца. Вось, таму што мне масток патрэбна пракінуць, а гэта вышэй па паверхах. Чым тое, што зараз раблю. Оп. Ёсць. Ахова тут ёсць. О, мы можем скрасці гэту на выступе. Оп. У сэнсе не могу скрасці яе. Мне рука амаль кранаецца. Вось жа. Оп. Ну так зато і не заўважна. Так, гэтыя двое. Тут не заўважна. I'll check it out. What was? Да блин, Стикс! Де? Ожухна, вожухна. Це була зараз така абсурдна херня, Стикс просто захрас у бочках. Тот заўсёды абяцаў мёрсю ў душу, але заўсёды хлусіў. Так, таму што гэта складана рабіць. Ну, я як бы... Тое, што гэта... Тое, што гэта хлусня, ніякіх пытанняў няма абсалютна, таму што, тыпу, абяцае адно, і гэта проста нельга выканаць. Ну, тыпу, абяцанні, якія не выконваюцца. Зараз ужо ведаючы, куды прасцей залазіць, тут я лепей тут буду стаяць. Вось так. Я забіраюся сюды. Падскокваю. І вось двойным скоком сюди. Оп, усё. Я, може бути, з іншого боку просто неяк зарезу, ні? Не, падаецца там... Альбо неяк хитро атрымаецца зараз. Паспрабуем, може бути, тут ёсць магчымасць. Тут ёсць можна... Давайте паспрабуем супер паркур, карацей, зрабіць, але гэта будзе складана. Опа, супер паркур атрымаўся. Вы бачылі гэты майстар? Я з незручнага вось адтуль знізу вось так залез. А, чмурэць. Так, крадзем, крадзем. Па выглядзе нічога не патрулююць. Я магу яшчэ наверх залезці? Сваім супер паркурам. Могу. А меня уже ничто не спыніць. Просто абсолютно немагчыма. Уся справа так, а на Экліпсім отправилася 2500, дзякуй вялікі. Уся справа у тым, што Абливіяне можна было б пакласці атручаны яблык, а НПС яго з'есць і памрэ. Вось вам і імерсіў 7. Ну, такое, конечно. Так. Immersive Simulation is a video game genre. Так. Так. По описанию кожна РПГ трапляе пад Immersive Sim. Так і не. Там важная фраза ў канцы ты прапускаеш. Усё геймплей, які знаходзіцца за межамі таго, што было здызайнена распрацоўшчыкамі. Гэта вельмі важная штука. Гэта вельмі важная дэталь. То бок рашэнні праблем не з'яўляюцца дызайнерскімі рашэннямі. Гэта рашэнне гульцоў. Як вырашаць? Распрацоўшчыкі даюць інструменты, гульцы вырашаюць, як імі карыстацца і як намагацца сваіх мэтаў. Вось. Тут хутчэй залежнасці ад таго, як строга гэта ўспрымаць, наадварот атрымліваецца, што большасць Immersive Sim'аў не з'яўляюцца Immersive Sim'амі, таму што так ці інакш яны былі задызайнены рабіць тое, што яны робяць. Ну, вось такая, хутчэй адваротная праблема, я б сказаў. Адзін толькі MX-Ir старанна намагаўся вярнуць Immersive у Skyrim.
MXIR? Хто гэта? Так, мне не падабаецца гэты пакой, у які я магу пранікнуць тут. Мне ён прям не падабаецца, таму што я па сутнасці траплю на вока адразу інквізітарам. Ці магу я вось так тут дзесьці нейка? А, гэта бібліятэка. Вось з гэтага боку я залезу. Блин, аж мурэнная здольнасць мне падабаецца. Это весело. Вось гэта весело. Блин, жесть просто. Паўсюль можна узяць і пролезці. Жесть. Кайфовая яка? Полностью падаецца штука, у якую немагчыма ніяк залезці, абсолютно пераўтвараецца просто для мяне як прамы праход. Вось затое я свару некаторыя імерсівы надта задызайненыя. Так, тыпу прыкалы з імерсіва у тым, каб не даваць табе рашэнне. Ну, тыпу, не падказваць табе, як вырашаць праблему, а ў тым, каб ты сам шукаў рашэнне праблемы з тымі рэсурсамі, якія ў цябе ёсць. Рэсурсы ў цябе павінны быць дастаткова разнастайныя, каб можна было вырашыць любую праблему. Просто што ну, з нейкімі абмежаваннямі, каб гэта, ну, рэсурсы, каб яны трацілі, вось такое, ну, пэўныя абмяжоўваць, карацей, гульца, інакш гулец, калі ён не абмежавана можа карыстацца здольнасцямі магутнымі, то і яго дзеянні будуць просто, ну, не настолькі яго рашэнні дызайнерскія, там прыдуманыя нейкія, яны не адчуваюцца як рашэнні. Ось. Тыпу, занадта проста. Калі у цябе ёсць імбовая адна здольнасць, і ты ёй карыстаешся, гэта як бы ок, але якраз такі імерсівы ад гэтага і страдаюць. Ёсць адна здольнасць, там, альбо пэўны набор невялічкіх здольнасцяў, якія значна мацней, чым ўсё астатняе ў гульне. Ось. Блин, я не разумею. Слухайте, может быть, это мост и не опускается? А что, коли я могу... Мне сказали, что... Оп. Меня маль зауважили. Может быть, на ту вяроўку, і я нават не ведаю, мне сумневы. Просто я могу паспрабаваць даляцець, але я не далячу. Яно занадта далёка, мне патрэбны мост. Рычаг ёсць, вот там, вось там унізе. Давайте ім усё ж таки скарыстаемся. Спрабуем адсюль. Так, гэты чел. Я магу яго скінуць? Не? Просто гэта інквізітары, іх кантраляваць звычайна не атрымліваецца. Мне праецца, альбо там літаральна ахова на іншым баку глядзіць на мост. Ніхто не заўважыў, што нешта пайшло не так. Дабрацца да зоны. Добра, там збоку можна пролезці, а гэта мы скарыстаемся. Гук, які на... Вось, там ёсць кропка, чамусьці адзначаная не наверсе. Это наша канчатковая мэта, я так разумею. Ты таксама губляеш слова explicitly designed by the developer, то бок вырашэнне павінна быць было быць зроблена відавочна, каб не лічыцца мірусімым. Рашэнне павінна было быць гэта самае explicitly designed, гэта ты там гаворка, якраз таки тое, што я... Гэта канец каза быў зараз. Геймплей, які быў не задызайнены распрацоўшчыкам. То бок, яны дызайняць у Immersive Sim, дызайняцца сістэмы, не дызайняцца праходжання. Вось яна, штука. О-оу. Вось яно прыкалдэс. То бок, ну, нейкая сітуацыя, якая там узнікае, яна мае рашэнне любым спосабам, які ты можаш прыдумаць. Ну, любая ситуация, якая там ёсць. Яна можа вырашацца інструментамі, які даюцца гульцу, геймплейныя механікі нейкія, альбо сістэмы, напрыклад, там сістэма дня-ночы, вось такое, што-небудзь, што можа ўплываць на асяроддзе.
І гульцу ёсць магчымасць гэтым карыстацца. Гулец як бы госці ў такім выпадку атрымліваецца. Пры яго ўзровень не дызайніўся. Ось. Пранаміць гульца. Вядома, да пэўнага ўзроўня як бы дызайніцца, проста гэта шмат якім гульцам не падабаецца. Што дзіўна. Я заўсёды чую, што гэта вялікай колькасці гульцоў не падабаецца, але ну, тыпу, камон, гэта проста не тая аўдыторыя, не для таго. Ось. Такое прэчнае трошкі. Так. То, аб чым ты кажаш, гэта эксплойты. Не, гэта я не пра эксплойты кажу. Немагчыма зрабіць гульню, вырашэнне, у якой ты як распрацоўшчык не запланаваў, або гэта проста геймдызайнерскія багі. Ты зусім прам нейкія рэчы ідзеш. Невядомыя. Тыпу, добра, у цябе ёсць... Не ведаю, блин. Па маёй логіцы, GTA 5 альбо Red Dead Redemption гэта самае, гэта Immersive Sim, так? Тое, што ты можаш чалавеку падставіць, ну, тыпу, напрыклад, не ведаю, пасадзіць чалавека, там, ну, у Red Dead Redemption, знайсці нейкага чэла, забіць яго раней, чым ты мог бы да яго прыйсці, альбо даведацца пра тое, што ён быў, ну, Red Dead Redemption я зараз прыдумваю, я не помню, што там такое ёсць. Але, напрыклад, у цябе ёсць персанаж нейкі, так, ты можаш, павінна яго паляваць. Ты даведаўся раней, што ён з'яўляецца злачынцам да таго, як ты атрымаў квест. І ты прыйшоў і здаў гэты квест, так? Гэта імерсіўнасць. Так, ну, гэта элемент Immersive Sim, ёсць нейкая там праблема, але яна вырашалася зусім з іншага боку. Гэта не эксплойт. У цябе ёсць здольнасць, якая вельмі моцная. У цябе ёсць проста моцная здольнасць, якая ёсць у гульне, не забаронена. У тым же там Скайріме, вось яна, ну, возьмем яго, але гэта не пра Immersive Sim. Зараз уже гаворка. У цябе ёсць моцная здольнасць, якая проста мацней, чым іншая. Гэта не эксплойт. Яна проста балансам мацней. І ты ёй можаш вырашаць амаль усе праблемы свае. Гэта дысбаланс. І яка моя кропка гледжання, тое, што я сказаў, і я паўтару тое, што я сказаў, гэта тое, што, блин, зараз я словам адзін у адзін можа не паўтару, але сэнс такі, што, блядь, я зараз збіў думку абсалютна сабе. Я зараз абсалютна вылецеў з галавы, што я хацеў сказаць-то. Чаму такое здараецца ўвогуле нахрен? Што я спрабаваў сказаць, гэта тое, што ёсць здольнасці, якія мацней за іншыя, і ты можаш імі скарыстацца. Праблема ў Immersive Sim, у дызайне. З-за таго, што ты дызайніш сістэмы, яна можа быць не збалансавана. Вось гэта праблема, гэта не эксплойт. Гэта адсутнасць якраз такі вось гэтага балансавання вакол гульца. Улічваючы, што гулец можа атрымаць гэтую здольнасць, дзесьці там пайсці і атрымаць, а потым усе праблемы вырашаць ёю. Гэта праблема Immersive Sim. Сіму увогуле, таму што гэта лёгка атрымаць такую праблему. Вось пра гэта я кажу. Ніякіх эксплойтаў там не увогуле нават не мелася на ўвазе. Гэта не эксплойты. Так, я не разумею, там унізе нешта. Што я мне спрабую гульня сказаць? Я не разумею. Я не блытаю гэтай з эксплойтамі, ты мне зараз прыдумваеш. Тое, што я магу ў гэтай гульне карыстацца. Добра, калі ў гэтай гульне, вось у стыксе, я магу бясконца скідваць сваіх ворагаў у пропасць. Гэта эксплойт ці не? Я магу амаль любую праблему вырашыць тым, што я скіну чалавека майнд-кантролам буду карыстацца. Майнд-кантрол вырашае амаль усе праблемы гульні. Ты карыстаешся тым, што ёсць у гульні, гэта не эксплойт, гэта частка геймдызайна, гэта частка самага. Я ніяк не карыстаюся гэтым як эксплойтам. Гэта я не спрабую там скрозь сцяну неяк пралезці гэтай штукай. Не. Гэта абсалютна проста, ну, тая штука, якая маецца як стандартны набор. Аглядчык скайрыйскім модаў з адмысловым змесцем у яго былі мемны выраз, што той ці іншы мод з'яўляецца Immersive. Окей, ну я, можа, праваліў. Я праваліў спасылку. Таму дастаткова дадаць некалькі варыянтаў праходжання з нейкімі схаванымі, каб лічыцца Immersive Sim. Не, каб лічыцца Immersive Sim. Што такое Immersive Sim? Вось нават з таго апісання, яно, тыпу, залежыць ад таго, як яго трактаваць, так? І праблема, зноў жа, як мы абмяркоўвалі ўжо з РПГ, так? Дакладныя дэталі. Вось. Проста у задумцы, у аснове сваёй, увесь жанр, ён з'явіўся па сутнасці за умоўнага System Shock і гэтага самага, і Deus Ex. Але ў той жа момант мяжа настолькі недакладная у ўсяго гэтага.
атрымліваецца, то калі лічыць атрымліваецца альбо ўсё патрэбна записывать у immersive sim, альбо нічога не записывать у immersive sim. Вось такая праблемка. Калі гэта два экстрэмальных края гэтага тлумачэння браць, таму што гульня, якая дрэнна задызайненая, гэта тады immersive sim у нас атрымліваецца. Нават по майму тлумачэнню, якое я даў. Так, а мы могу колакалы гэтае неяк спыніць? Инженера забить. Это реально квест, просто забей инженера. Я сподеваюсь, меня там не спалить в океанце, либо что-нибудь такое. Давайте открываем тело. Планы скрасти. Где они? Божухна. Откуль ты, Стикс, гэта ўсё ведаеш? Персонажы нават не прагаворвалі гэта. Ён просто з ніадкуль узяў ідэі, як што яму рабіць і куды ісці. Не круто. So that's what the chimes are for. They torture and control civilians with them. And they plan to use it everywhere they can, of course. I won't let them use this to control and torture people. I'll find who built it and put an end to them. All right. Burn the plans and take... А вось зараз спрацавала, і мы даведаліся, адкуль Стикс гэта ўсё даведаўся. Вітаночки. Вітаночки. Зараз у нас там просто абмеркаванне было, і я... Ты не робіш там нешта не запланаванага распрацоўшчыкамі. Я не ведаю, ўжо просто абсолютно кантэкст разваливаецца. Карыстанне збалансаванай сістэмы гэта эксплойтинг. Зараз тэрміналогія. Мы спрачаемся аб тэрміналогіі. Я ненавіджу спрэчкі аб тэрміналогіі. Эксплойт. Метод альбо кавалак кода, які карыстаецца слабасцямі у прыладах, так, аперацыйных сістэмах, звычайна для дрэнных, ну, для дрэнных мэтаў. Тэрмін эксплойт ідзе ад англійскага to exploit, азначае, што выкарыстоўваць штосьці для сваёй карысці. Так. Эксплойты робяцца для таго, каб знаходзіць недахопы, праходзіць абарону, атрымліваць доступ не да сістэм і атрымліваць кантроль да сістэм, усталёўваць розныя... Гэта не, ну, гэта агульны тэрмін эксплойта, так? Вось. Я зараз просто агульны тэрмін, так? Эксплойты гэта дзюрка у абароне, па сутнасці, слабасць нейкая, якая ніяк не дызайнілася абсалютна. Гэта, ну, типу, гэта тое, што дазваляе атрымаць незапланаваны доступ да сістэмы. Ось. Добра. А зараз мы Game Exploit. Game Exploit. Выкарыстоўванне багаў, глічэй, дызайнах, памылак дызайна, каб атрымаць незапланаваныя перавагі. Я не казаў пра гэта. Я казаў выключна пра тое, што ты маеш... Я не кажу пра эксплойт у Скайрыме, там, дзе ты можаш нешта на овер на 1000 сабе праз алхімію разагнаць сабе нейкую моц. Гэта якраз такі эксплойт. Вось гэта эксплойт. А тое, што, напрыклад, просто сама па сабе зброя бліжняга бою там у Скайрыме мацней, я, напрыклад, я просто прыдумываю зараз, яна мацней, чым, напрыклад, штосьці яшчэ, там, нейкая іншая механіка, чым магія, напрыклад. Ну, дарэчы, так, магія слабая у Скайрыме. Вось, гэта не эксплойт. То, што ты карыстаешся мячом, гэта не эксплойт. Разумееш розніцу, так? А выкарыстанне алхіміі, каб разагнаць сабе прадметы і сілу, гэта эксплойт. Вось у чым праблема. Але дзе тое, аб чым ты кажаш, у Сіф або ў Dishonored. Тое, што пра што я кажу, пра што ты зараз кажаш, пра што я кажу? Я казаў зараз пра шмат чаго. Мы зараз спрачаліся на конт тэрміна, які мае зусім іншы сэнс, і які ты закладваў мне газлайць у тым, што гэты сэнс мае нейкі іншы сэнс, не такі, пра які я кажу. Блін, а што тут за... Ікс? Я захраз.
Я зламаў гульню, чат. Я захрас. Я реально не могу прайсці далей. Бляха. Ладно. Пакуль я буду спрабаваць. У сейф, калі ты кажаш пра Immersive Sim, тое, што запланавана, не запланавана, гэтага там нет. Вось ён сакрэт. На мой погляд, ні сейф, ні Dishonored не з'яўляюцца Immersive Sim'амі. Яны маюць элементы Immersive Sim'a маленькія, але не з'яўляюцца чыстымі Immersive Sim'амі. Prey з'яўляецца Immersive Sim'ам. Я не магу выбрацца, я зламаў гульню. Ты кажаш, што Immersive Sim мусіць мець шляхі праходжання ў непрадугледжаных распрацоўшчыкамі. Па сутнасці так. Ну, тыпу, вось тут, і я з гэтага пачаў размову, што Immersive Sim мае такую вось штуку, што ўсё мае, ну, яно вельмі адноснае. Ну, вось, карацей, чат, я захрас. Я не магу нічога зрабіць. Я нават не магу усяліцца ні ў каго, каб выбрацца адсюль. Так, это у нас автосейв попушный, так. Па ідэе, па тлумачэнню гэтага самага, па тлумачэнню самого Immersive Sim'a, ён якраз такі павінен мець толькі шляхі, якія, ну, тыпу, ён павінен быць пабудаваны на сістэмах, якіх, ну, там, тыпу, не прадуманы распрацоўшчыкамі. Але тады гэта не ператвараецца ў гульню, гэта па сутнасці сімулятар не абавязкова з нейкай пэўнай мэтай. У гэтым праблема тлумачэння Immersive Sim'a, таму што, ну, гэта лухта нейкая, ну, тыпу, гэта не гульня нармальная будзе. Вось, такая праблема вось з тэрміналогіяй Immersive Sim'a. Але пра што звычайна кажуць гульцы, калі кажуць пра Immersive Sim, гэта адчуванне неабмежаванасці сваіх здольнасцяў. Вось пра што кажуць гульцы у Immersive Sim'a і пра што яны звычайна маюць на ўвазе, што ім падабаецца у іх. Гэта адчуванне таго, што ты маеш магчымасць рабіць, што пажадаеш. Ну, тыпу, неабмежаванае выкарыстанне сваіх здольнасцяў і адчуванне таго, што твае рашэнні, яны арыгінальныя. Вось. І далей уже ідзе проста, тыпу, ніводная гульня, нармальная гульня не пабудавана па прынцыпу, што гулец можа рабіць абсалютна што заўгодна, таму што гэта ператвараецца ў такую пясочніцу, у якой няма выпрабаванняў. Нішто тебе не спрабуе праверыць твае здольнасці. Ці можаш ли ты штосьці зрабіць. Вось такая хрень. Цікавая падвоенасць гэтага ўсяго атрымліваецца. Так, атрымаць планы тут дзесьці. Я не захраса, просто карыстаюся эксплойтам. Ну так. Я ж атрымаў незапланаваны кантроль над сітуацыяй, так? Планы ляжаць... Это яны? О! Божухна. Літаральна амаль на мяне выйшлі. Блин, яны адышлі далёка. А дзе гэтыя планы? Мне сказалі скрасці планы. Дзе яны? Я не разумею. Яны тыпу тут дзесьці, так? Гэта мне гульня спрабуе сказаць. А, вось яны там. Мне падабаецца фармулёўка ад стваральніка System Shock і злодзея. Immersive Sim пра узаемасувязь механікі, адчуванне месца. То бок ідэальна сусвет, які жыве па сваіх прапрацаваных разгалінаваных правілах, якім падпарадкоўваюцца мясцовыя, і з якой можам хітрыць мы. Не сцэнарна-сюжэтна скрыптова, а... Так, зараз гэта пройдуць, мне патрэбна пранікнуць. Оп. Амаль спаліліся. Зараз. Планы. 10... Я бачыў планы. Так, блин, гэта чал. Оп. Добра, я спадзяюся, на мяне не заўважыць. Так. То бок ідэальны сусвет, які жыве па сваіх распрацаваных разгалінаваных правілах, якія падпарадкоўваюцца мясцовыя і з якой можам хітрыць мы. Не сцэнарна-сюжэтна скрыптова, а мозгам шукаць шлях.
Так, але гэта, ведаеш, гэта дым і люстэркі. На мой погляд, гэта дым і люстэркі. Типу, пераканаць гульца ў тым, што ён мае поўны кантроль над сітуацыяй. Насамрэч, гэта ўсё запланавана. Ну, типу, гэта ўсё прадызайнена, гэта ўсё ўлічана збольшага. Вось гэты момант, типу, задумана распрацоўшчыкамі ці не, гэта дым і люстэркі. Вось усё. На мой погляд. Таму я лічу, што, па сутнасці, як бы, ну, тое, што людзі кажуць, гэта выключна пра адчуванне. Вось такое маё меркаванне. Адчуванне гэтага, што яно працуе незалежна ад цябе. І таму, дарэчы, у такой логіцы, у маёй логіцы, лагічна, што, напрыклад, Fallout 3 і Oblivion з'яўляюцца immersive сімамі, таму што людзі там верылі ў тое, што яны рэальна жывуць, ну, знаходзяцца ў свеце, які жыве па сваіх правілах. Але гэта ўсё хлусня. Вось, іх проста падманулі. І пакуль яны гэта верылі, гэтая казка атрымалася. Калі яны перасталі ў гэта верыць, яна выпала з гэтага жанра. Вось такое меркаванне. Ты граў старыя Сыв? Гэта лакацыі кішкі з адгалінаванымі адгалінаваннямі дзеля сакрэтак. У іх дакладна вызначаны парадак праходжання. Так я ж і не спрачаюся з гэтай пунктам гледжання. Кажу, Сыв не з'яўляецца immersive сімам, на мой погляд. Ну, калі справа ў тым, што зараз па бягучых мерках ён не з'яўляецца immersive сімам. Вось такая хрень. Па апісанню жанра яна таксама не з'яўляецца immersive сімам, але ўсё задызайнена, ўсё прадумана заўсёды. Ну, тыпу, калі яно не задызайнена, не прадумана, мы маем... Дарэчы, ведаеце, вы не ведаеце, што гэта immersive сім, але Майнкрафт immersive сім. Вось Майнкрафт immersive сім з'яўляецца. Ну, збольшага. Типу, прям вельмі моцны immersive сім. Так гэта і ёсць апісанне Game Mechanic Exploits. Так мне, блин, я адстаю, я нават чат яшчэ не нагнаў, я не ведаю зараз пра што ты, на якую фразу ты мне гэта кажаш. Калі распрацоўшчыкі не планавалі, што ты захраснеш, што так нечаканы кантроль. Но не, гэта ўжо проста баг. Хаця эксплойт можа выкарыстоўваць багі. Эксплойт не абавязкова выкарыстоўвае багі. Зламай нагу, атрымай кантроль над уласным жыццём. Дзейнічае незапланавана, стварай будучыню. Прыкладна так. Чыіх мерках. Блин, я выбач. Ты не блытаеш гэта з пясочніцай? Immersive сім з'яўляецца песочніцай у сваёй аснове. Ён з'яўляецца песочніцай са сваімі механікамі. Ну, типу, песочніца, якая не абмежавана. Ну, типу, яна мае набор механік, але не мае абмежаванняў у тым, як ты іх будзеш карыстаць. Prove me wrong, як кажуць. А як так атрымалася, што я зараз у будынку, а далей праходу няма? Ладно, убачце. Наверх. Толькі адзін шлях у нас застаўся наверх. Оп. Сабатыраваць. Добра. А я магу іх сабатыраваць, калі я кантралюю кагосьці? Вось мне гэта пытанне яшчэ на караблі пераймала. Дайце-ка. Mind control. Блин. Гэта ж інквізітары. Халера. Я забыўся, што гэта інквізітары. Інквізітараў нельга mind контроліць. Яны занадта гэта... сілу духа высокую маюць. Нешта размова зайшла на шизовую тэрыторыю. Зараз смог з уйну пераканаюць нас, што свабода гэта рабства. Задызайненасць для мяне разбураю весь кайф. Калі я выходжу ў ворага з нечаканага боку і заходжу там клапатлівыя пакладзеныя распачоўшчыкам лут, то боляча, асабліва калі яшчэ ачыўка выскоквае. Ну, вось, як бы. Звычайна, калі, ну, я рэальна кажу, калі гаворка ідзе пра тое, што падабаецца ў immersive сімах, гэта выключна адчуванне, што ты такі малайчынка разумны, які прыдумаў, як гэта карыстаць не так, як яна планавалася. Напрыклад, я прыведу прыклад сённяшняга стрыма, як мы забілі орка таго ў яме. Вось гэта момант immersive сіма. Гэта адчуванне. Я нават буду далей гнуць сваю кропку гледжання, immersive сім не з'яўляецца жанрам. Вось так вось. Давайте з гэтага пойдзем.
Immersive Sim гэта адчуванне таго, што ты сам кантралюеш сістэму. Ну, таго, што ты прыдумаў, як абыходзіць. Што табе ты прыдумаў нейкі варыянт, які быў не зусім запланаваны. Тое, што я пачну бойку з оркам, было запланавана, а тое, што я перанараджуся ў кокане, і пасля гэтага орка заб'ю мінамі, ён падумаў, што ён мяне перамог. Вось, а я, ну, як сістэма типу пошука ворага, ён такі, я яго забіў. І мяне потом вярнула наверх з таго, што я кокон паклаў заранее, і ён пасля гэтага наступіў ў міну. Вось такая вось штука. Вось гэта адчуванне, якое я адчуў, якое я атрымліваў ад Immersive Sim, калі быў малым. Вельмі падобна. Типу, я такі умненькі, разумненькі. Социальный конструкт — это социальный конструкт. То и правда. Это правда. Слухайте, а что мне, блин, зрабіць-то з імі? Ведаеце што? Я пачну займацца лухтой. Тут іх значна шмат. Мы зараз возьмем кіданне гобліна. Бачыце там вось пастку гэтую, так? Глядзіце, што я зараз зраблю. Клоны ў мяне палепшаны дастаткова. Клон можа... Так, нейкі клон. Вось гэта... Так, мне хопіць ідэальная колькасць. Вось, ідэальная колькасць пунктаў. Раз. Глядзіце, хоп. Я там праверыў, знайшоў клона. І знайшоў толькі цела. Так. Глядзіце далей. Зараз займуцца пошукамі. А я прыдумаю яшчэ што-небудзь. Гэтыя у нас куды ходзяць? Так. Бачыце, там яны яшчэ актыўна заняты пошукамі, так? Блин, не дацягваюся туды. А чаму я не магу закінуць? У мяне можа абмежаванне на колькасць клонаў? Хутчэй за ўсё так, у мяне абмежаванне. Не, пачакайце-ка. Ужо -1. Чаму я не магу кідаць клона? Што мяне абмяжоўвае? Просто гэта куфар тыпу пусты. Што калі я кіну? Да ё-моё, была ж магчымасць кідаць клона. Куды яна знікла? То бок, ён не кідаецца зараз. Ён кідаўся дагэтуль, а зараз не кідаецца. Хаця дыстанцыя павінна хапаць. Не разумею. Ладно. Так, можа быць, я вам пастку яшчэ дзе-небудзь зраблю. Читаю. У мяне сваё тлумачэнне, што такое Immersive Sim. Калі ён Immersive і Sim, то гэта Immersive Sim. Гэта лагічна. Нармалёвы жыўжыкі пасля такіх пытанняў... То ж літаральна такая падаецца прапусціў. Але я на пачатку сказаў, што Immersive Sim сацыяльны канструкт, кожны разумее яго па-рознаму. Так. Так, я прапусціў. Я не пачаў сартаваць па Immersive Simнасці. Ну, мы пачалі абмяркоўваць тыпу Immersive Sim, і шчыра, я не памятаю, як мы тут апынуліся, дзе мы апынуліся. Ды што такое? А чаму я не магу ні халеры рабіць? Просто реально мне прям быццам бы зламалася кнопачка. Зараз я тут трохі нараблю рознага. Вось так вось, напрыклад. Оп. Вось такое. Immersive Sim Simulation, назови так. Это MSIS бла-бла-бла. Я насамрэч не ведаю, навошта ўсё гэта прасоўваю, мне яно на халеру не трэба, але як чалавек зайці, павінны казаць, што непрадугледжаны распрацоўшчыкам можа быць толькі баг ці эксплойт. Ну калі это з такой пункта гледжання, то так. Просто распрацоўшчык можа запланаваць не рабіць нічога з гэтым. Тыпу, гэта не дызайн-фло, мы так запланавалі не планаваць гэта. Просто потым пытанне ўзнікае, тыпу, вось гэта, тое, што як яны тэстуюць гэта.
какія-то сітуацыі ўзнікаюць, даставаць гэта неяк патрэбна, вось тут узнікае канфлікт. Типу, ты можаш спецыяльна пакінуць месца для фантазіі гульца, так? Ну, той же Майнкрафт, узяць яго. Ось, калі ласка, прыдумвае сабе рашэнне, сам прыдумаў, сам вырашыў. Так, гэты куфар запоўнены, так. А чаму я не магу ў гэты куфар кінуць? Я не магу клона свайго пасадзіць у гэты куфар. Я вось гэтага не разумею. Загадка. О, дарэчы, атрута. Можна атруціць гэтае месца. Я зараз здаравяк пройдзе, я атручу ежу тут. Нормально, просто зачиняешь баг, як і вонду. Не, так справа ў тым, што вы ж павінны яго шукаць. Ну, типу, калі пакідаць усё на гэтае самае, на рашэнні гульца, типу, вы павінны мець вельмі дакладную, скажем так, сістэму каштоўнасцяў, у якой, типу, о, вось гэта лічыцца ў нас, у тое, што мы будзем спрабаваць у сістэме, гэта з'яўляецца багам, а вось гэта з'яўляецца ў нас канкрэтна штука, якую мы не будзем управляць ніколі, таму што так запланавана. Вось гэта нюанс мяне больш за ўсё здзіўляе ў гэтай сітуацыі. То бок, ну, чыстага імерсію сіма, гэта будуць чыстыя пясочніцы тыпу Майнкрафта. Калі казаць, ну, вось пра такую логіку, якая ёсць у апісанні імерсію сіма. Але пра імерсію сіма, звычайна кажуць зусім пра іншыя гульні. Deus Ex, там рознае такое. І пачынаюцца з гэтага. Хаця ў іх, насамрэч, усё вельмі добра прапланавана. Ну, просто гэта просто добра, вельмі падрабязна і вельмі разгалінівана прапланаваная сістэма. Што яна да чаго можа прывесці і як яны могуць працаваць разам. Вось. А чаму ён не піў? Ён вады не п'е? Халера. Смага яго не душыць. Добра, давайте сабатыраваць тады пакрысе гэтыя балісты. Раз. Калі б распрацоўшчыкі ўсе ведалі пра свае гульні, відавочна не патрэбныя былі бы тэсціроўшчыкі, кантрольныя групы і бета-тэстеры. Не, ну гэта мы трошкі ўжо заходзім на тэрыторыю, тыпу, нават звычайны цыкл распрацоўкі можа штосьці прапусціць, так? Гэта не такая праблема, ну, то бок нейкія праблемы, якія ёсць у гульні. Вось, але вось поўнасцю забіць на тое, каб правяраць штукі, якія працуюць, таму што гэта можа парушыць імерсіўнасць якраз такі. Таму што тады вы прадызайнілі гэта. Гэта альбо будзе адчувацца як вельмі пустая гульня, альбо як вельмі сумная пясочніца, у якой няма ніякага, нічога не адбываецца, як бы, само па сабе. Гэта две крайнасці вось гэтай штукі. Так, ну мы, па сутнасці, выканалі, што планавалі. Адпраўляемся ў апошнюю частку лакацыі. Это sandbox плюс survival. Так, так. І гэта варыянт імерсію сіма, па сутнасці. Да і зі імерсію сім па такой логіцы. А яго звычайна не лічыць імерсію сімам. Гэта проста пясочніца і survival. Вось, гэта калі выконваць такую логіку. Проста апісанне імерсію сіма якраз таки пра гэта кажа. І тут, калі мы кажам пра тыя гульні, якія звычайна прылічваюць, яны насамрэч гэтых элементаў не маюць. І чамусьці з гульні, як вы заўважылі, кацанка. Прарвемся. А вось і наш інквізітар. Падсеўшы на кварц. Been working on your magic, I see. Hello, Sticks. Ну-ка, ну-ка.
Флакс узяла під контроль гэтага чела. You got your hands on some more quartz? Maybe overcompensating after our last meeting? We finally meet in the corporal world. You will forgive us for our methods. Won't you? What happened to Joffrey? Is he still there? He tried to assimilate quartz the way you do. He died instantly. It really is irresistible to mortals. Isn't it? What's in it for you, anyway? All this quartz everywhere, and you just, what, parasite on people? What's your plan here? We are only the will of Mother Earth, and she wills balance in all things. And now the balance is off, and she's hurting. Indeed. But quartz will resolve this. It has done so before. What about me? What do you have planned for me? We only want to keep you close, Styx. Whatever will you do next, we wonder. Hurry. Вітанки, Джерек. See you soon, Styx. Вельмі цікава. Інфармацыі ўсё яшчэ мала, але мы ведаем, што Флакс зусім не добрая хрень. Глядзім далей. What did the flux say exactly? Joffrey assimilated some quartz, killed him. Now his body's just a flux puppet. It talked about quartz solving the Earth's hurting. Does that mean anything to you? It is just as I feared. The world is out of balance, and Mother Earth uses the flux to correct it through quartz. But what does that mean for us? What do you think has disturbed that balance? Imperial conquests, new life forms, quartz harvests, quartz experimentations. Yeah, we get it. We all screwed up. We're not talking about a small course correction. This is the first step towards a clean slate. Do we have a way to prevent it? There is an old legend, passed on across generations of shamans, a ritual meant to purge the world of its quartz. But I thought it was just a story. I need to do more research. So much for the thread linking all things. Not a thread, but a web. And we're all stuck in the middle of it. Aside from the crystallization, which is a big aside, you seem relatively okay. I'll just step back on experimenting with your link to the flux. No need to make it worse. Fine by me. To be clear, this changes nothing about our plans. Better for the quartz to be with me, with us, than with the Inquisition. Стикс ужо увогуле разумны нават нейкія доводы абсолютно ігнаруе. А што атрымліваецца? He was the Okay. worst of the lot. I'm sorry. For all of Dimitri's faults, he'll never be worse than Cyrus. You know old Cyrus? There's not a Doris. dwarf around that doesn't know about Cyrus. Fuck, I really need to travel more often. I'll take Mara up on her offer next time. How did someone like you end up with the royal heir anyway? Hey, you got your secrets, I got mine. I'll drink to that. Розмови унутры корабля, хоць нарэшце яны хоць штосьці як бы жыва сябе паводзяць.
Так, па сутнасці, Кварц гэта спосаб маці зямлі з-за дысбаланса, які прынеслі ўсе жывыя расы зараз у гэтым сусвеце. Сусвет гэта спрабуе забіць іх усіх і пачаць па новай. Вось такая вось хрень, і гэта ўжо адбывалася раней. І флакс гэта адзін з механізмаў, які якраз-таки дазваляе гэтаму сусвету пасля, ну, калі адчуваецца дысбаланс пэўны, зноў пачынаць усё па новай. Хард-рэсет адбываецца зараз у света, які мы празявалі ўжо. Так, мне ідэальная сістэма, каб так адрозніваць гэта мы абмеркавалі. Пра паказнік брані ў Скайрыме плыве. Ну, паказнік брані ў Скайрыме гэта баг, так? А людзі, якія карыстаюцца тыпу сабе на плюс неяк, гэта эксплойт. Ну, карыстанне эксплойтам. То бок вось яна штука. Так, я ўпэўнены, мне вельмі патрэбна на што канкрэтна кантэкст, таму што кожны раз я трапляю на фразу, якую я не ўпэўнены, да якой фразы, якую я сказаў раней, мне патрэбна далучыць. У чым я ўпэўнены, я не ведаю. Штось сёння ўсё падае. Так, малюнак зараз упаў са сцяны. Так, ты ўпэўнены у System Shock, Dishonored, Thief згадана аб імёрсі ўсім. Так, і на свой момант яны адчуваліся як абсалютна жывая сістэма. Я там і кажу, гэта хутчэй пра адчуванне, чым пра нейкую правільную тыпу парадак, так? І яны ўзгадваюцца як імёрсі ўсім, таму што яны тады адчуваліся як вось гэтыя сістэмы, якія жывуць самі па сабе. Што неправда. Ну, яны заскрыптаваны, яны прадуманы, яны задызайнены. Яны не тое, што нават распрацоўшчыкі імёрсі ўсім кажуць. Яны гэтым не з'яўляюцца. Проста яны думалі, што яно так будзе адчувацца, і, на мой погляд, гэта якраз такі ёсць і дым і люстэркі. То бок, ну, Rust, Fortnite, так, і Valheim будуць імёрсівымі, а ўсё, дзе ўзгаданая імерсіўнасць, як Thief, Deus Ex, System Shock, і далей не будуць. Так, я пра гэта і кажу. Мне не падабаецца тэрмін, які выкарыстоўваецца, таму што, на мой погляд, ён мае... Ён кажа пра адчуванне, што ты зрабіў штосьці, што не прадумана было распрацоўшчыкамі. Таму што калі яно сапраўды не прадумана распрацоўшчыкамі, то мы атрымліваем Rust, Fortnite і так далей, так? Калі мы маем, ну, Fortnite, дарэчы, трошкі не туды увогуле ідзе. Rust, Minecraft, ось гэта ўсё, напрыклад. Вось яны з'яўляюцца імёрсівымі, сапраўднымі імёрсівымі, па такой логіцы, якая ёсць у іх жа тлумачэнні імёрсів усімаў. Толькі мы іх называем пясочніцамі. А адчуванне, якое мы атрымліваем, это адчуванне таго, што мы удала скарысталіся сістэмамі, якія ёсць у гульне, якім можна нешта чагосьці, ну, атрымаць. Вось, і калі мы ўжо кажам у такой логіцы, то тады, ну, яно як бы плюс-мінус становіцца на месца ўсё. Проста не супадае з тым, што кажуць тыя, хто стварылі імёрсі ўсімі. Упс. Вось такая логіка. Так, пакой аладкі, а надаецца чамусьці дагэтуль ніводна не з'явілася. Дык гэта класіка з аладкамі. Гэта нармальна, калі аладкі знікаюць хутчэй, чым ты іх гатуеш. Я працягваю настойваць, што ўсе Thief, акрамя Deadly Shadows, кішка. Я згодны. Поўная згода. Гледзячы на тое, што яны лічацца імёрсівымі ўсімамі, яны не з'яўляюцца, на мой погляд, увогуле ніяк не з'яўляюцца імі. Ось. Ты хітрыя, крутыя рэчы можаш там рабіць, але ўсе яны... Нават Deadly Shadows вельмі абмежавана. Яна не мае там прям вялікай нейкай варыятыўнасці ў сябе. А я магу скрозь шкло прасоўвацца сваімі здольнасцямі. Вось гэта быў бы прыкал, дай суіць сабе, я зараз яшчэ скрозь шкло праходжу. Кайфы было бы. Але хутчэй не. Это просто месца схавацца. Так, у свой пакой сходзім, забяром, што знойдзем. Опа, фласачка. Зараз, дарэчы, тэматычна было бы перайсці у стыкса крышталізаванага вось гэты скінчык. Гледзячы на час чат, можа нават не варта зараз размовы весці ніякія з персонажамі, таму што трэба проста скончваць як ёсць. Ось, бо часу няма ні халеры. Трэба ісці. Добренька, я тут пакіну насамрэч. І зараз дачытаю чат, я вас наганю і будзем адпраўляцца кудысьці рэйдзіць.
Вось, вы ідзеце ў любым напрамку, калі гульня сім чаго заўгодна, імерсіў для сябе, то гэта імерсіў сім. Ну так. В прынцыпе, яно і ёсць. Усяго 50 пунктаў, пачакай. Ну, паглядзім. Да колькі-то пачакаць-то, мне ўжо бегчы патрэбна. Я затрымліваюся з трымамі апошнія месяцы ўжо. Мне трэба бегчы, прям бед трэба. І можа менавіта таму для Shadows меней зайшла людзям, бо пра свабоду там страціўся элемент галаваломкі, якую трэба разгадаць, каб прасунуцца далей. Ну, зноў жа, для Shadows усё роўна даволі... Яна мае варыяцыі, але просто мае больш высокую варыятыўнасць, чым папярэднія часткі. Так? Поўнасцю прям сімуляцыя сістэм там адсутнічае. Колькі б ты там не сядзеў, будзе заўсёды ноч. Колькі б ты не чакаў, патрульныя будуць все роўна хадзіць по той же самой, по тому же самому маршруту, і яны ніколі не стомяцца і не пайдуць там папіць вадзічкі, з сябрамі набухацца дзесьці ў карчме бліжэйшай. Гэтага яны не зробяць. Так. Ці дастаткова там зроблена, каб глыбіць гульца ў тое, што адбываецца? Дастаткова. Але ці з'яўляецца яна сапраўды наборам незвязаных сістэм, якія проста працуюць разам, гэта ўжо неправда. Гэта як з Dark Fantasy. Па сутнасці, гэта фэнтэзі з хорарам, але мне здаецца, нават таксама Ралеф упэўніў, што гэта рэалістик фэнтэзі. Не зусім. Я казаў, Dark Fantasy звычайна мае ў аснове свайго сусвета, што я казаў. Гэта цёмны фэнтэзі, ён мае ў аснове свайго сусвета такой недахоп, які вядзе да яго, скажем так, ну, да яго не знішчэння, а паглыблення ў нейкую па тыпу стан, дрэнны стан. То бок у цёмным фэнтэзі, на мой погляд, гэта на мой погляд. Я не ведаю, які тэрмін цёмнага фэнтэзі, але мне падаецца, гэта суперважны элемент, які без якога цёмны фэнтэзі не адрозніваецца ад просто фэнтэзі, так? Рэалістычнага фэнтэзі. Гэта якраз такі момант таго, што ўсё ў гэтым сусвеце накіравана на самазнішчэнне. Это сусвет самазнішчаецца і, ну, па сутнасці, у яго ёсць вельмі прадбачаная як бы праблема. Не ведаю. Сонца спрабуе з'есці планету. Не ведаю, вось такое. Вось вам цёмная фэнтэзі, калі ласка. І ў гэтым сусвеце адбываюцца падзеі. Так. Апокаліптик фэнтэзі. Ну, хутчэй такое, але тут галоўнае, каб не пра сам апакаліпсіс. Яшчэ часта, ну, мне падаецца, гэта лепей працуе, калі гаворка не пра сам апакаліпсіс, і аб тым, што як мы спынім гэты апакаліпсіс, а аб тым, што ён не мінуем. Усё будзе дрэнна. Усё будзе дрэнна, і ў лепшым выпадку ўсё будзе дрэнна не настолькі дрэнна, як было. Не настолькі дрэнна, як мы чакалі. Вось яно, пазітыўны вынік у цёмнага фэнтэзі. Гляджу, хто ў нас ёсць, у нас нікога няма. На гэтым буду скончваць. Чат, вельмі актыўна абмяркоўваем, і гэта вельмі цікава, але мне трэба бегчы прямо на працу. У гэтым праблема. Усе гэта тэрміны, якія маюць тлумачэнне. Так. Але не заўсёды... Ну, я, як ты заўважыў, не заўсёды карыстаюся тымі, якія прапісаны. Я люблю, калі тэрмін дакладна патлумачаны, але як мы вызначылі з імерсівым сімам, той патлумачаны тэрмін не працуе. По гэтаму, ну, тое, што я спрабаваў патлумачыць, якраз такі, гэта тое, што напісаны тэрмін, азначае, што тое, што з'яўляецца імерсію сімам і імерсію сімам не з'яўляецца, а тое, што не з'яўляецца імерсію сімам, пясочніцы розныя, яны імі з'яўляюцца. Праблема тэрміна. Мне падаецца, гэта неўдалы тэрмін. Яго трэба мяняць. Мы жывем у цёмным фэнтэзі, нашае сонца спрабуе спаліць планету. У некаторым сэнсе так. Давайте пакіну вас на гэтым, бо пабег ужо ўсё. Мне вельмі цікава паразмаўляць на гэтую тэму. Мы ледзь гулялі апошнія паўгадзіны, а больш размаўлялі на гэта ўсё, але мне трэба бегчы. Прям тэрмінова бегчы. Заўтра, дарэчы, чат. Заўтра ўсё як звычайна. Адзінае, што можа быць, стрым скончыцца трохі раней. І заўтра у нас Half-Life Diffusion. Я сёння буду рыхтаваць гэты мод. Павінна быць усё ў парадку, але паглядзім. Спадзяюся, ніякіх праблем не будзе. Вось, добранька. Пабеглі. Я пабег. А вам добрага дня. Да пабачэння.